1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, 4, 5. Сьогодні Коля, або після 19 додому вертаюся. Сьогодні дуже шмат маєте тексту. Что? Шмат тексту сьогодні у вас нового, у мене мало вільне. Ну, нічого. Сьогодні почнемо другу частку? Да, сподіваюся, да. Напевно. Pani słodzi jakoś? Nie. Nie? Dzięki wielkie. Dobra, to kładę gdzieś tutaj. Bardzo dziękuję. Так, ну то лісімай. Цигель, ай, люлю. Раз, 1, 2, 3, 4, 5. To pani będzie, tak? Okej. Jakoś. Damy tu. Pan jest One. ustawiony, tak? 1, 1, 1, 2, 3. Tak jest. No też nie będzie przeszkadzać mój mikrofon. Nie. Dobra. To damy. Tak, tam Tak? różelku, tak? Zaraz No. muszę to zobaczyć. Tak. Tak. Okej, tak. Nie ma problemu, okej. Так. Караль сядзе поруч з Зігмунтам, і яны ціха перагаворваюцца, крытычным поглядам акідваючы прысутных. Браты прыніжаныя. Раптам з грамафона раздаецца жарсны голас тэнара. «Дзе ж ты, дзе маё каханне? Дзе жывеш ты, мой анёл?» «На маяку!» – сур'ёзна адгукаецца тэнару лорд. Дзяўчаты ў смех. Фабінскія крывяцца. «Мне вельмі хочацца выпіць, і я кажу пра гэта лорду». «Мудра!» – адказвае калега. Ён спеўшыся падыходзіць да Фелі і штосьці ёй гаворыць. Разам яны выходзяць у суседні пакой. Стоп! Гаворыць. Разам яны выходзяць у суседні пакой. Я гляджу ёй услед. Тонкі стан, зграбныя ногі, хісткія ў хадзе сцёгны. Мяне цягне да яе ўсё больш, і разам з тым я баюся яе і ненавіджу. Чорт ведае, што такое. Праз некалькі хвілін Фэля вяртаецца адна і падыходзіць да мяне. Я гляджу, паўлягай за ёю, цар-баба. Альфред за ёю 2 гады цягаўся, але застаўся з носам. Мы паспешліва яму і п'ем. Гарэлка заканчваецца. Мне робіцца ўсё весялей. Przepraszam, chwileczkę, ja postawiłam szklankę przed my. A, dobrze, przepraszam, dobra. Okej, pomiędzy. Będę wiedzieć.
Давайте, горелка, давайте это выше. Горелка заканчивается. Отлично, окей, окей. Все веселей заставяємо. Так. Угу. То не będzie, так. Лорд закусвае, пазіраючы на мяне, і гаворыць: «Карыстайся нагодай. Я Фельку ведаю як аблупленую. Яна для цябе гэтую вечарынку зладзіла. Здалёк трымаецца, каб мацней цябе да сябе прыцягнуць. Разумееш? 11 запавет памятаеш? З бабамі трэба ўмеючы». І ментарскім тонам дасведчанага Дон Жуана ён пачынае мяне павучаць. Мне непрыемна, але я нічога не кажу, бо ведаю, што гэта праява шчырай сімпатыі. Мы вяртаемся ў вялікі пакой. Грамафон грае полечку. Фэля танцуе з Зыгмунтам Фабінскім, але часта пазірае на мяне. Дзіўная жанчына. Цела ейнае вабіць неадольна, а вочы аштурхоўваюць. Хлопцы па ёй шалююць, аштурхоўваюць. Хлопцы па ёй шалеюць, а яна з нас усіх смяецца. Гарэлка настроіла мяне на вясёлы лад. Я размаўляю з Бэлькай і усміхаюся Фэлі. На ейным твары я бачу неспакой. Прыкідвае, ці не занадта я п'яны. Неўзабаве яна заканчвае танец і сядае поруч з лордам. Размову яна вядзе, штучна усміхаючыся. Я лаўлю ейны погляд і раптам разумею, што яна хоча, каб я папрасіў... Стоп. Усміхаючыся, окей, вяртаюся да Бэлькі. Тая сустракае мяне лёгкай усмешкай. «Панна Бэльця, можна вас?» Окей. Дзяўчына падымаецца з... стоп, яшчэ раз, можна вас, окей. Дзяўчына падымаецца з месца. Мы кружым па пакоі. Я намагаюся не думаць пра Фэлю і таму думаю пра Бэльцю. У яе такі сімпатычны твар, прыгожыя вочы, яна так добра складзена. Хлопцы ад яе ў захапленні. Іх дражняць ейныя высокія грудзі. Яна, напэўна, прыгажэйшая за Лёню. Я ўсё мацней прыціскаю яе да сябе, ні на што не звяртаючы ўвагі. Бэлька шэпча. Вар'ят, перастань. Ну, бо штурхану. Людзі глядзяць. Я заўважаю, што танцуем толькі мы адны. Усе глядзяць на нас, і я бачу усмешкі на тварах хлопцаў і дзяўчат. Караль і Зыгмунд Фабінскія пагардліва надзьмуваюць вусны. Я ціхенька шапчу Бэльцы. Плюнь на них, любая. Хай глядзяць. Добра табе казаць, а пра мяне пачнуць цёткі разводзіць. Мы прыпыняем танец і сядаем ля акна. Я намагаюся ўдаваць, што цалкам заняты Бэлькай. Фэля і Зося выходзяць з пакоя, каб паставіць гарбату. Браты Фабінскія трымаюцца асобна. Лорд разваліўся на крэсле паміж Андзяй Салдат і Маняй Дзюндзяй. Ён штосьці расказвае, а дзяўчаты хіхікаюць. Вяртаюцца Фэля і Зося. Мы дапамагаем ім паставіць у цэнтры пакоя вялікі стол. Яго накрываюць для гарбаты. Тут ёсць сошыва, бісквіты, пірожныя, цукеркі, арэхі. Фэля запрашае нас за стол, і ўсе сядаюць піць гарбату. Усе, акрамя мяне і лорда. Стоп, гарбату, окей? Усе, акрамя мяне і лорда, паводзяць сябе вельмі сур'ёзна. Караль і Зыгмунд Фабінскія трымаюць у руках шклянкі, адставіўшы мізенцы. Дзяўчаты стараюцца піць так, каб не плямкаць вуснамі. Паволі, быццам неахвотна, яны ядуць бісквіты і пірожныя. Размова ніяк не клеіцца. Стоп, пірожныя, окей? Размова неяк не клеіцца. Адчуваецца агульная збянтэжнасць. Кіслыя міны братоў Фабінскіх і іх іранічны погляды псуюць настрой. Фэля ідзе да грамафона і ставіць новую кружэлку. Гучыць вясёлы уступ «Полькі ў лесе». Пасля гарбаты мы адставілі стол у бок, вызваліўшы месца для танцаў.
Танцуючы з Бэлькай, я спытаў: «Можна правесці цябе дадому?» Яна ўсміхнулася. Ды ведаю я, чаго табе трэба. І што ў гэтым кепскага? Ты мне вельмі падабаешся. А язык за зубамі ты трымаць умееш? Ну, слова даю, а не піскну нікому, каб мяне на мяжы першая куля зрэзала. Ну-ну, не заракайся. Я табе веру. Зараз я з усімі развітаюся, а ты пачакай хвілін 10, патанцуй з Людкай, а потым ідзі дамоў. Я цябе пачакаю ў першым завулку налева. Там нікога няма. Мы перапынілі танец. Я далучыўся да групы, у якой сядзеў лорд. Фэля размаўляла з Зосяй і братамі Фабінскімі. Я стаў заляцацца да Дзюндзі. Бэлька развіталася з прысутнымі і выйшла во двор. Стоп. Я стаў заляцацца да Дзюндзі, окей? Окей. Бэлька развіталася з прысутнымі і выйшла на двор. Сказала, што ёй забалела галава. Зноў пачаліся танцы. Я заўважыў, што Алігант збіраецца дамоў. Тады і я развітаўся з усёй кампаніяй і выйшаў адразу за імі. На вуліцы я сказаў: «Я забыўся штось лорду сказаць. Ты ідзі, а я вярнуся». Я вярнуўся ў двор, схаваўся за брамай і пачакаў, пакуль Алігант адыдзе, а потым хутка скіраваўся ў бок завулка. Застаць там Бэльку я не спадзяваўся, бо быў моцны мароз. Я імкліва праходжу завулак і нікога не заўважаю. Раптам чуецца ціхі свіст, і я бачу Бэльку, якая выходзіць з цемры між паветкай і плотам. «Змерзла?» – пытаю я. Ды дзе там? Я гарачая. Мяне бяроз не бярэ? Плохо. Яшчэ раз. Слухай, дай побольше эротики. Окей. Ну так, не сильно, не явно, ну так что, ну, Мгм. она ж его ждет. Пытаю я, окей. Ды дзе там? Я гарачая. Мяне бяроз не бярэ. Я прыцягваю дзяўчыну да сябе і цалую яе халодныя, цвёрдыя, гладкія, быццам костка вусны. Потым я бяру яе пад руку, і мы ідзем завулкамі, абмінаючы вялікія вуліцы. Снег рыпіць пад нашымі нагамі. Мароз шчыпле за шокі. А на небе зіхацяць зоркі, падміргваючы нам па-шальмоўску. Вялікая мядзведзіца цудоўна свеціць у вышыні. Я гляджу на яе і думаю: шкада, што я не назваў аніводнай зоркі Бэляй. Раздзел 15. У сярэдзіне лютага я ўпершыню ў гэтым месяцы рушыў за мяжу. Выпраўляючыся ў ноч, я і падумаць не мог, што гэтая дарога скончыцца для мяне так трагічна, і я надоўга апынуся за катамі. Пайшоў я, як звычайна, з партыяй лорда. Нас было 9: я, лорд, Лёва, Шур, Бэлька, Ванька, бальшавік, Маман, Фэлек, Маруда і Алігант. Іншыя хлопцы з розных прычын у дарогу не пайшлі. Тавар у нас быў дарагі: шаўро, лак і хром, усё найвышэйшага гатунку. Ножкі былі цяжкія, гатунку окей? Так, то окей, гатунку окей. Ножкі былі цяжкія, па 40 фунтаў, але невялікія і ладна спакаваныя. Мы рушылі, як толькі на зямлю апусцілася цемра. Узнялася лёгкая завея, і гэта было нам на руку. Сорі, цемра окей? Узнялася лёгкая завея, і гэта было нам на руку. Але неўзабаве, пасля таго, як мы перайшлі другую лінію, завея ператварылася ў сапраўдную завіруху. Яна ўзмацнялася ўсё больш і больш і ўрэшце разгулялася так, што ператварыла наваколле ў неабсяжнае мора снегу. Партыя спынілася. Хлопцы збіліся ў кушу. Намагаючы перакрычаць сковыт ветру, Лёва прапанаваў вярнуцца ў мястэчка. Лорд не пагадзіўся. Ён сказаў, што мы ўжо прайшлі траціну дарогі і вяртацца цяпер больш небяспечна, чым ісці далей, бо ў завіруху цяжка сцяміць, дзе мяжа, і можна лёгка трапіцца. Масалкі ў такое надвор'е звычайна сядзяць па зямлянках ля агню, ведаючы, што перахапіць кантрабандыстаў у такую ноч не атрымаецца. Затое можна лёгка трапіць на ваўчыную зграю. Толькі час ад часу мяжу кантралююць узмоцненыя патрулі. Мы пайшлі далей. Лорд, Мамант і Камета Стоп, пашлі далей, окей?
Лорд Мамонт і камета папераменна вялі партыю, бо першаму было найцяжэй, даводзілася пракладаць дарогу ў глыбокім снезе. Праз нейкі час завіруха зрабілася ураганам. Дзівы дзеяліся навокал. Вецер зрываў снег з зямлі і падымаў яго высока ўгару, а мы, стомленыя, аслепленыя, ішлі па абледзянелых сумётах, саслізгваючы і падаючы. І акурат тады вецер скідваў нам на галовы той снег, які імгненне таму падняў і закружыў у паветры. Часам нас засыпала лятучай дрыготкай масай па шые. Стоп. Паветры окей? Часам нас засыпала лятучай дрыготкай масай па шые. Мы спыняліся, адпачывалі. Потым паволі крок за крокам ішлі далей, патанаючы ў снежных гарах. Ураган, здаваўся, паставіў сабе мэту не даць нам дайсці да кропкі. Вось ён пачынае... Стоп, да кропкі окей? Вось ён пачынае штурхаць ззаду, быццам дапамагаючы нам ісці. Мацней і мацней, і раптам са свістам і рогатам ісці окей? Так, ісці окей. Ісці окей. Мацней і мацней, і раптам са свістам і рогатам налятае збоку. А мы, не чакаўшы такога, завальваемся назад. На некалькі секунд усё сціхае. Як толькі мы падымаемся і зноў рушым у дарогу, адным ударам спераду стыхія прымушае нас спыніцца. Праз некаторы час, схіліўшы перад ураганам галовы, мы спрабуем ісці далей, шырока раскінуўшы рукі, каб утрымаць раўнавагу. Выглядае гэта так, быццам мы плывём у магутным белым віры. Тады віхура кіруецца ўгару і трыумфальна смяецца. А мы падаем, заліваючыся потам, ледзь у стане перавесці дух. Вось мы сядзім у снезе, а віхура гуляе ўверсе. Здаецца, яна проста забаўляецца, не звяртаючы на нас увагі. Спявае, прысвіствае, смяецца, лёгкімі павевамі ганяецца за сняжынкамі. Мы падымаемся, і гульня заканчваецца. Віхура таксама падымаецца, зацятая, халодная, рэзкая, бязлітасная. Першы удар цэліць нам у вочы. Мы схіляем галовы, вітаем яе і молім, а яна няўмольная. Аднаго заносу ёй мала, таму у зацятай злосці яна збірае снег і з кіламетровага прастору поля. Окей, а яна няўмольная, окей. Окей. Аднаго заносу ёй мала, таму у зацятай злосці яна збірае снег з кіламетровага прастору поля і вывальвае гэты патоп на нашыя галовы. Цяпер нам не чутно, як раве і як гудзе ўраган. Ён аглушыў і асляпіў нас. Нас засыпала дробным вострым снегам. Мы выкараскваемся наверх. На вобмацак знаходзім адзін аднаго і, правальваючыся па грудзі ў сумёты, спускаемся з вялікага рухомага пагорка, які паціху пачынае апаўзаць. Віхура маўчыць, і гэта страшная цішыня. Зараз будзе сюрпрыз. Я не памыліўся. Удар абрынуўся невядома адкуль. Некалькі соцень тонн снегу з сілай скідваюць на нашыя галовы. Часу кінуцца на зямлю няма, адразу ж налятае жудасны парыў ветру. Хоча паглядзець на нас. Другі удар. Зноў на нас абрынаюцца горы снегу. І зноў магутны подых ветру. І зноў удар. І так раз за разам. Удар за ударам. Чалавек таксама мог бы так забаўляцца. Кінуць у вялікую мядніцу 9 хрушчоў, а потым біць іх... Стоп. Чалавек таксама мог так забаўляцца. Так забаўляцца, окей. Кінуць у вялікую мядніцу 9 хрушчоў, а потым біць у іх прыгаршамі мукі і здзімаць іх са сценак. Гэта была б вар'яцкая забава, дурная і жорсткая, і наш супернік таксама не меў літасці. Некалькі дзясяткаў разоў ён мяняў тактыку барацьбы, хоць мы нават і не маглі абараняцца. Рабіў засады, затойваўся, узводзіў на нашым шляху снежныя горы.
Спрабаваў асляпіць, зрынуць, раструшыць нас. Шалеў, гойсаў. Знаходзіўся д'ябаль... сторі, гойсаў, окей? Гойсаў, окей? Заходзіўся д'ябальскім рогатам, то енчыў, а то свістаў. Я ішоў, прымружыўшы вочы. Шапку я нацягнуў на вушы, а галаву нахіліў наперад. Мяне хістала. Я падаў, але ўвесь час брыў наперад, карыстаючыся любой магчымасцю зрабіць яшчэ некалькі дзясяткаў крокаў. Час ад часу мы спыняліся, каб праверыць, ці ўсе на месцы. Мы пазбягалі адкрытай мясцовасці і клыпалі праз лясы. Там лютыя атакі віхуры разбіваліся аб дрэвы, але лес заканчваўся, і тады трэба было зноў выходзіць на палі. Зноў зацята змагацца, упарта сціскаючы кулакі. Мы ішлі, не дбаючы пра асцярожнасць. Хто мог нас пераследаваць? Хто выйшаў бы ў такую ноч з дому? Мы былі адзінымі жывымі істотамі на бяскрайняй затопленай снежнай навалай раўніне. Некалькі разоў мы спыняліся і пілі спірт. Гэта дадавала нам сіл, улівала ў цела агонь і натхняла на новую бойку са стыхіяй. Мне было горача і душна, па твары ліўся пот. Вочы балелі, і з іх цурком цяклі слёзы. Я не ішоў, я прадзіраўся, а вецер навокал гудзеў, плакаў, выў, спяваў і свістаў. І рваў на нас вопратку, здзіраў з плячэй ножкі, матляў перад намі прасторай, быццам вялізнай белай анучай. Шумеў, як мора, выбухаў, як летнія грымоты, і смяяўся, смяяўся, смяяўся. Мне здавалася, што мы не выйдзем адсюль, што мы назаўжды застанемся ў гэтым вусцішным белым пекле. І дзіўная рэч, калі часам аслеплены, я прымружваў вочы, перада мной паўставаў блакіт неба, зянне сонца, барвы кветак, я бачыў прыгожы твар Фэлі, бачыў усмешку Бэлькі, чуў гармонік і спеў салоўкі, але найчасцей перад маімі вачыма паўставала Лёня. Я бачыў яе выразна, чуў ейны голас і смех. Найбольш я думаў менавіта пра яе, можа таму, што з ёй мне было заўжды найлепей, найцяплей і найспакайней, мо праз гадзіну ці две я прыйду да яе. Толькі з раніцы, цалкам знясіленыя, мы дабрылі да хутара Бамбіны. У дарозе мы былі 14 гадзін. Хлопцы селі проста ў снег, і здавалася, далей яны не пойдуць. Выглядалі яны жудасна. Лорд спытаў мяне хрыплым голасам: «Пойдзеш на хутар?» «Так, ідзі асцярожна. У такую ноч цяжка штосьці заўважыць, слядоў няма. Зрабі 3 кругі, але выразна». Я выпіў крыху спірту, кінуў ножку на снег і скіраваўся ў бок хутара. Пералез цераз плот на двор. Мяне крыху здзівіла, што сабака не кінуўся да мяне. Можа, зашыўся ў якую дзіру і спіць, падумаў я. Падышоў да вакна і ціхенька пагрукаў. Ніхто не адгукнуўся. Я пагрукаў мацней. У хаце запалілі лямпу, але на вокнах былі фіранкі, і я нічога не мог разгледзець. Мяне здзівіла, што Лёня не адгукнулася праз акно. Мо не чакала нас так позна і думае, што гэта чужы хтосьці, таму апранаецца. Я падняўся на ганак. Дзверы ў сенцы былі адчыненыя. Наступныя дзверы ўжо ў жылую частку таксама. Я увайшоў і ля стала ўбачыў Лёню з дзіўным выразам твару. Яна глядзела мне проста ў вочы, але ні кроку ў мой бок не зрабіла. Дзіўна, так хутка апранулася. І чаму яна мяне не вітае? «Добрый дзень!» – сказаў я. Хэй-хэй. Тут паузу прибираем. «Добрый день» с tego miejsca сказал я, окей? Добрый дзень. Чаго вам трэба? Спытала мяне Лёня і скоса зірнула направа. Там вісела доўгая фіранка, за якой стаяў ейны ложак. Фіранку можна было прасоўваць па дроце. Стоп, ейны ложак окей.
Окей, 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 окей. Proszę? Ага. Так. Ну, сьогодні мені легше подобається. Сьогодні нормально йдемо, да? Ну, інна теж енергетика така трохи. Да. Кожен день jest inny, zawsze jest fajnie, spoko. Nie ma czym się przejmować. Bardzo ładnie sobie czytacie. Ja by sama swoją czasem inaczej by przeczytała, no tak już. Jakiegoś, jak Ні, ну так додавайся артистизму, чому? Тому що то, що є жіночий голос, це вже вельми как бы важно. Ну, конечно, чим лепей, чим... ну, im больше практики, тим больше бим. Ну, практики, ну тут же как бы... Чому я там тоді просив, щоб ви там дослали мені як, ну, у розним гумору, у різних емоційних станах сказати. Это я могу сказать, а тут это так збігу. Не-не-не, окей, окей. Де ми стали? Разные справи. Є не ложок, ого. Так, вот эта фіранка не потрібна. Фіранка не... Ложок окей. Фіранку можна было пасоўваць па дроце, на якім яе трымалі некалькі колцаў. Яе завешвалі на дзень, а ўначы яна заўжды была адкрытая. Цяпер яна шчыльна закрывала ложак. Унізе тканіна не краналася падлогі, і там я заўважыў мыскі дзвюх пар ботаў. Адзін з ботаў варухнуўся. Сумневаў не было. Там хаваліся людзі. Засада, подумаў я. И спокойно сказал Лёня. Скажите мне, господынишка, як тут найхудшей до Менска добраться? Такая завея, я заблукаўшы был, и вось до вас вышел. Не ведаю нават, где я. Лёня легко усмехнулася и отказала. Ідзіце ўздоўж хутара до самага мастка, а там направо. Выйдзеце проста на тракт. Я пачуў шум ззаду, з-за дзвярэй. У сенцах людзі, падумаў я імгненна. І тут фіранка маланкава адсунулася ў бок, і з-за яе выйшаў высокі мужчына ў доўгім сівым плашы і ў будзёнаўцы з вялікай чырвонай зоркай. За ім паказаўся укормлены плячысты мужык у чорнай бекешы і ў вялізнай чорнай папасе. У яго была кароткая рудая барада, а праз левую шчаку бег шнар. Ён кпліва свідраваў мяне вачыма. Макараў, падумаў я. А вось і наша птушачка, сказаў падпольнік, крыва усміхнуўшыся. Скакала, скакала і даскакалася. Ён падышоў да мяне і пагразіў кулаком, хочучы мяне ўдарыць. Я ухіліўся ад удару, тут адгукнуўся вайсковец. Не чапай яго. Зараз пабачым, што гэта за нумар. Макараў адкрыў дзверы ў сенцы і сказаў: «Праходзьце, таварышы, сюды. Аднаго гада маем». У хату ўвайшло 7 чырвонаармейцаў з кароткімі кавалерыйскімі вінтоўкамі ў руках. «Хорош гусь», — сказаў адзін з іх. «Не гусь, а мокрая курыца», — дадаў другі, маючы на ўвазе маю заснежаную вопратку, з якой у цяпле хаты сцякала вада. Вайсковец, у якога я заўважыў на левым рукаве 2 кубікі, звярнуўся да Макарава. «Вазьмі 4 і ідзіце з імі ў гумно. Сёння, напэўна, ўжо больш не будзе нікога. А калі прыйдуць, то запусці іх у сярэдзіну». Потым ён звярнуўся да астатніх чырвонаармейцаў. «Асцярожней з гэтым госцем. Тарганецца кулю праміж вачэй». Ён пальцам паказаў мне на стол. «Лезь туды і ў кут». Калі я сеў за стол, ён зноў звярнуўся да чырвонаармейцаў. І з жанчынай таксама асцярожна, каб яны не размаўлялі. Потым ён выйшаў з хаты. Зброю чырвонаармейцы трымалі напагатове. Я зірнуў на Лёню. Твар ейны быў сумны. Я зірнуў на Лёню, окей.
Твар ейны быў сумны, але страху на ім не было. Пакуль салдаты не глядзелі на нас, яна мне ўсміхнулася. І я адказаў ёй усмешкай. Каб толькі хлопцы не трапіліся, думаў я неспынна і адначасова прыкідваў адказы на тыя пытанні, якія мне могуць задаць. Калі праз паўгадзіны вайсковец з кубікамі на рукаве і Макара вярнуліся ў хату, я цалкам супакоіўся. Хлопцы далі драла. Стоп, супакоіўся, окей? Хлопцы далі драла. Так доўга яны чакаць не стануць. Зразумелі, што здарылася нейкая беда і сюды не пайшлі. Вернуцца за мяжу. Ну, яны і намучаюцца небаракі. Такая доля. Выйдзі за стола, кінуў мне вайсковец. Я стаў ля сцяны. Распранайся. Я зняў усё, застаўшыся ў адной бялізне. Усё здымай, крыкнуў Макараў. Там жанчына, сказаў я. А табе справа? Не бойся, яна ў такіх рэчах добра разбіраецца, захіхікаў Макараў. Я распрануўся Стоп, Макаров, окей? Макаров, окей? Я распрануўся цалкам. Мяне старанна абшукалі. Зазірнулі ў рот, пад пахі, пад ступакі, агледзелі нават валасы. Потым праверылі маю бялізну і кінулі яе мне. Надзявай, сказаў вайсковец. Адну за адной дакладна агледзелі ўсе мае рэчы. Шлейкі, рэмень, кашалёк, грошы, гадзіннік, сцізорык, ліхтарык і насаўку паклалі на стол. Сорі, рэчы заставімы. Выше. Рэчы, окей? Шлейкі, рэмень, кашалёк, грошы, гадзіннік, сцізорык, ліхтарык і насоўку паклалі на стол. Мне дазволілі апрануцца. Таварыш, дайце закурыць, звярнуўся я да вайскоўца. Гусь свінні не таварыш, адрэзаў той. Макараў зарагатаў. Мне карцела спытаць у вайскоўца, хто з нас з гусь, а хто свіння. Праз некаторы час вайсковец даў мне з майго пачка адну папяросу і сказаў: «Трымай, закуры і кажы праўду, бо біць будзем». Я закурыў папяросу. Вайсковец дастаў з тоўстай тэчкі аркуш паперы і паклаў яго на стол. Аркуш или аркуш? Аркуш. Аркуш. Угу. Так, где мы там стали, прzepraszam? Не, вайсковец достал. Если я сказал правильно, то не надо. Окей. Так, да, на стол, так. Угу. Гэта быў друкаваны бланк. Мяне пачалі распытваць. Імя, прозвішча, дата нараджэння і так далей. Запісаўшы дадзеныя ў бланк, вайсковец сувора сказаў: «Ты з Польшы?» «Так». «Навошта прыйшоў у саветы?» Я згадаў лордаў расповед у калішанак пра тое, як яго аднойчы арыштавалі на савецкім баку памежнікі і як потым дапытвалі ў Койданаве. Але лорд быў з таварам, а ў мяне з сабою ножкі не было. Для Лёні гэта было добра, а маю сітуацыю ускладняла. «Мне ў Польшы кепска было», — сказаў я, «таму я прыйшоў сюды, каб назаўжды застацца ў саветах. А грошы адкуль?» «Усе свае рэчы прадаў». «Круціш, гад, я праўду кажу. Колькі разоў ты тут быў?» «Я першы раз». Вайсковец звярнуўся да Лёні. «Ведаеш яго?» Не ведаю, сказала яна коротка і смела. Тады вайсковец звярнуўся да мяне. «Слухай, што я табе скажу. Праўду гавары. Колькі разоў ты бываў тут з кантрабандай і дзе твой тавар? Яе не шкадуй». Ён рухам галавы паказаў на Лёню. «Сябе ратуй, бо кепска будзе. Зразумей, калі ты не кантрабандыст, то шпіён». «Ну, кажы». «Я не кантрабандыст і не шпіён. Прыйшоў сюды, бо хацеў назаўжды застацца ў Расіі». «І застанешся, але пад зямлёю. Разумееш?» — адгукнуўся Макараў.
Я не адказаў яму і не глядзеў на яго. Да гэтага чалавека я адчуваў агіду і нянавісць. Маё маўчанне раздражняла яго. Макараў звярнуўся да вайскоўца. Што ты з ім цацкаешся? Даць яму лазней, то інакш заспявае. Ён зрабіў некалькі крокаў у мой бок. Кулакі ягоныя былі сціснутыя. З прыадчыненых вуснаў відаць было жоўтыя зубы. Я згадаў, што гвозд бараніўся і падумаў, усё адно будуць біць, хай прынамсі не дарма. Я стаял у мокрым адзенні і калаціўся ад холаду, а Макараў думаў, што мяне трасе ад страху. Гэта яшчэ больш разняволіла і ўзбудзіла яго. Як толькі падпольнік замахнуўся на мяне кулаком, я блакаваў ягоны удар рукой і ўсёй масай цела кінуўся наперад. Садануў яго лбом у нос і ніжнюю частку твару. Такі удар называецца бык або дацкі пацалунак, і наступствы яго бываюць жудасныя. Мне падалося, што я пачуў хруст костак. Макараў застагнаў і рухнуў на падлогу, закрыўшы твар рукамі. Вайсковец крыкнуў чырвонаармейцам: «Узяць яго!» Я ўскочыў на лаўку, а з яе на стол. Садраў са сцяны вялікую апраўленую ў цяжкую раму каляровую гравюру і кінуў яе ў лямпу, якая вісела пад столлю. Зазвінела шкло, і пакой патануў у цемры. Я шнарыў... Стоп, шнарыў. Шнарыў будзе. Шнарыў будзе. У цемры окей. Я шнарыў рукамі па сценах, шукаючы хоць штосьці для абароны. Мне трапіўся вялікі дубовы крыж. Я адарваў яго ад сцяны, і ён быў даволі цяжкі. У гэты момант бліснулі электрычныя ліхтарыкі, і яркі прамень святла на імгненне асляпіў мяне. «Узяць яго!» — зноў крыкнул вайсковец. Я падняў угару крыж. Чырвонаармейцы вагаліся. Я скарыстаўся гэтым і перакуліў стол. Цяпер за ім можна было стаяць, як за барыкадай. «Здавайся, бо атрымаеш кулю ў лоб!» — крычаў вайсковец. «Валяй давай, хамуйла! Кайданы вы скінулі, а цяпер скуру спускаеце! Страляй! Узяць яго! Наперад! Прыкладамі яго!» Салдаты кінуліся на мяне. Бойка была зацятая. Зноў я апынуўся ў цэнтры урагану. Але цяпер мяне асляпіла кроў. Я чуў нізкі выт ветру, а крыкі Стоп. Кроў, окей? Я чуў нізкі выт ветру, а крыкі разгарачаных бойкай чырвонаармейцаў і ціхі плач Лёні. Мяне засланяў стол, але яго... Стоп. Лёні, окей? Лёні, окей? Мяне засланяў стол, але яго хутка адцягнулі ў бок. Я скочыў наперад, б'ючы крыжам наўслепа. Удараў я амаль не адчуваў, але знянацку зразумеў, што губляю прытомнасць. Падлога сплыла ў мяне з-пад ног. Апошні пробліск свядомасці выхапіў побач з маёй галавою нечую нагу. Я угрызся ў яе зубамі. «Сучы сын!» — раздаўся крык вайскоўца. Больш я нічога не памятаю. Усё патанула ў цемры. Сплыла чи сплыла? Все, не будем. Уже не будем. Сплыла. Плыня. Думаю, сплыла. Так, летим и далее. А было... У цемры, так, окей. Частка другая. Воўчьим следом. Памежжа накорміць, памежжа напоіць, памежжа суцешыць, памежжа прыстроіць. З песні кантрабандыстаў. Раздзел 1. Заканчваецца сакавік. Я ўжо адчуваю надыход вясны, але туга грызе маё сэрца. Ужо 6-й тыдзень я сяджу ў першым падвале менскай надзвычайкі. Камера, у якую мяне кінулі, цёмная і вільготная. Па сценах цурком ліецца вада. Маленькае закратаванае акенца пад самай столлю скупа прапускае дзённае святло праз брудныя цьмяныя шыбы. У акне відаць боты салдатаў і чэкістаў, якія пахаджаюць па двары. Паўсюль жудасны бруд. Усё ліпне да ўсяго.
Спачатку я баяўся дакранацца да сцен, дзвярэй і нараў. А цяпер прызвычаюся. Паветра ў камеры набрыняла вільгаццю і смуродам брудных целаў. Бялізну тут ніхто не мяняе, і мы ніколі не мыемся. Найбольш атручвае паветра параша. Вялікі драўляны цэбар, які кепска зачыняецца і ўвесь час працякае. Мача выцякае з яго на падлогу, утвараючы лужыну, якую вязні нагамі разносяць па камеры. Нас тут 11. Мы ледзь змяшчаемся ў маленькай камеры. На нарах спяць 7, а 4 кладуцца на падлозе. Часам да нас падкідваюць новенькіх, але іх хутка выпускаюць або пераводзяць у іншыя месцы. Акрамя мяне тут сядзіць яшчэ 2 кантрабандыстаў, якія пастаянна жывуць за мяжой, пад стоўбцамі. Гэта браты Ян і Мікалай Сплондзіны. Яны маладыя, аднаму 20, а другому 23 гады. Браты трапіліся на маліне ля Койданова. Іхні маліншчык, уменьскі, мажны плячысты мужик, сядзіць разам з імі. Спачатку яны сядзелі асобна, а потым іх аб'ядналі. З гэтага я зрабіў выснову, што справа іхняя не надта сур'ёзная. Ёсць яшчэ адзін. Стоп, сур'ёзна. Окей, сур'ёзна, окей. Ёсць яшчэ адзін самагоншчык, Каспер Беня, вялізны касцісты мужик. Ён жыў у смалярні пад Заслаўем і гнаў там жытны самагон. Яго схапілі на гарачым, акурат ля апарата. Апрануты ён заўжды ў вялікі кажух, стоп, апарата, окей? Апрануты ён заўжды ў вялікі кажух, ад якога на ўсю камеру смярдзіць дзёгцем. Ля акна стаіць жаба, злодзей-рэцыдывіст. Ён засунуў рукі ў кішэні і свішча. Ягоны ўзрост цяжка вызначыць, яму можа быць і 40, і 50 гадоў, а мо і больш. У яго вялізная галава і вусны ад вуха да вуха. Вочы цьмяныя, невыразныя, на фоне бруднага... Стоп, окей. Ад вуха да вуха, окей. Вочы цьмяныя, невыразныя, на фоне брудна-зялёнага твару яны выглядаюць як... Бляха-муха опять. Ад вуха да вуха, окей. Вочы цьмяныя, невыразныя, на фоне брудна-зялёнага твару яны выглядаюць як згусткі флегмы. Ён увесь час горбіцца. І хоць цела ягонае слабае, але надзеленае вялікім спрытам. Ёсць у нас адзін бандыт, Іван Лобаў. Ён сядзіць за некалькі разбойных нападаў. Лобаў прыгожы. Яму 35 гадоў. У яго чорная абаротка цыплікам. Ён заўжды усміхаецца, падобны да уладзімірскага багамаза. Гэткага даўно б пусцілі ў расход, але пра яго дбаюць заможныя сваякі. Яшчэ адзін наш сукамернік, стоп, сваякі, окей? Окей, окей, окей. Не шкодzi. Слышали про DigiSec акселератор? Nie. Co to tako? Co to jest? Ну, в общем, цифровая трансформация НКО, поддержка гражданского сообщества, медиаграмотности, кибербезопасности, европейские цифровые инициативы, AI и там все остальное. Идем к ним на школение из этого всего. A, to co, że to wy wczoraj kazali? Покрываю их сейчас только. Ну, я не думав, що з книжкою так довго буде у нас, звісно. Хто? З книжкою що-то довго у нас буде. З книжкою буде довго у нас. С книжкой? З книжкою. У того було 13 годин тільки матеріалу. А ви його прослуховували? Я слухаю його, звісно. Ні, там ten матеріал на 13 годин. Ну, я слухаю його. Przepraszam, wiecie co? 3 minuty dosłownie, ja Okej, tylko wprowadzę fajnie. tego pana Okej, od okej. okien. А ми порозмовляємо. Okej. I będziemy kontynuowali zaraz, dobra? Co mówiłam? Что, да, я слушаю его все время. В смысле все время? Он хорошо читает, а я как бы когда еду, я Он же... ни одну главу, по-моему, до конца не дочитал из этих 13 часов. Почему? Потому что прервал, и глава следующая. Вот предложение прям, или в половине Не, слова прям ну, прервано. нет, оно прервано на половине слова, да. Ну, и как бы
того, я не проверяла с польской, с Не-не-не, книжкой, все нормально. но как бы оно там видно, что не закончено. Не-не-не-не-не, Да. там не закончено слово. Слово. Почему? Ну, не знаю, почему такой оператор у них был. Не знаю, чему. Хотя читает он хорошо. Я даже спросил у этих украинцев, так а на во что, если есть? Ну, есть нормальный чел, читал. На во что? Он говорит, у них там один голос там. Не знаю. Может, у них тоже там некий грант. Я ж не знаю. Потому что это уже кто-то прочитал, они не могут заебать его чтение себе. Вот это и все. Они будут, чтобы не рассчитываться меньше. Грубо говоря. Ну, как они делают, так и говорю. Ну, не ведаю. Ну, Мне гэта цікава. Мне гэта таксама цікава. Я буду задаволены, што гэта застанецца ў інтэрнэце. Супер, супер. Окей, можемо? досвід. Можем так. Так, і заможныя сваякі, окей. Яшчэ адзін наш сукамернік, тэхнік тэлеграфа, Феліцыян Кропка, якога абвінавацілі яшчэ раз адтуль жа. Так, то сама. Сваякі, окей. Яшчэ адзін наш сукамернік, тэхнік тэлеграфа Феліцыян Кропка, якога абвінавацілі ў сабатажы, бо токам высокага напружання ён спаліў рэастат. Кропка – ахвяра аднаго камісара, пра якога ён сам часта расказвае і які доўга яго пераследаваў, пакуль не скарыстаўся магчымасцю і не ўпёк яго ў ЧК. Тэлеграфіст робіць уражанне чалавека страшна напужанага. Ён дрыжыць пры кожным адкрыцці дзвярэй. Але наогул ён камічны. Маленькі, худзенькі, увесь час пацірае ручкі, а слухаючы кагосьці, адкрывае рот. Сядзіць з намі і контррэвалюцыянер. Былы афіцэр царскай арміі Аляксандр Квалінскі, які служыў у нейкай савецкай установе і якога цяпер засадзілі ў турму. Гэта высокі зграбны мужчына 40 гадоў. Ён увесь час маўчыць, а твар у яго бледны і стомлены. Квалінскі амаль пастаянна ляжыць на нарах, але не спіць. Гадзінамі глядзіць у столь. З усіх сукамернікаў ён мне сімпатычны найбольш. Шкада, што такі інтэлігентны, выхаваны і вельмі добры чалавек мыкаецца тут разам з намі. Маецца ў камеры і адзін габрэй. Тлустлы, мажны, яму амаль 50. Прозвішча ягонае Кобер, а імя Гірш. Да вайны ён выпускаў гульнёвыя карты, а цяпер сядзіць за спекуляцыю. Кобер уладкаваўся ў камеры найлепш, штодня атрымлівае з горада абеды, і яго часта выклікаюць на дапросы. Тады жаба гаворыць, што зараз зноў будуць даіць. 11 ў нашай камеры апантаны. І мы, і чэкісты, і салдаты усе завуць яго Бзік. Ніхто не ведае ані ягонага імені, ані прозвішча. Бзіка арыштавалі ў цягніку ля Слуцка. Гэта высокі худы маладзён з вялікімі неверагодна прамяністымі вачыма. Ён увесь час ходзіць па камеры і часта заходзіцца смехам, што нас вельмі раздражняе. Яго падазравалі ў шпіянажы, але цяпер ужо не дапытваюць зусім. Відаць, забыліся, або бяруць зморам. Дні цягнуцца нудна, сумна, доўга. Нас грызе туга, морыць голад. Голад не выходзіць з нашай камеры. Мы ўвесь час марым пра ежу. Пра ежу усе нашыя думкі. Рухаемся мы апатычна, павольна. Голад адбяліў нашыя твары, прыпудрыў іх зялёным і жоўтым, паклаў пад вочы чорныя цені. У некаторых апухлі ногі і рукі. Я заўважыў, што ў мяне пачалі пухнуць костачкі. І другая балячка, якая вельмі даецца ў знакі, гэта вошы. Вялікія турэмныя вошы, лянівыя, заспаныя, як і мы, але не з голаду, але не з голаду, заспаныя, як і мы. Не, як і мы, окей? Так, як і мы, заставімы. Але не з голаду, а ад пераядання. Пасвяцца на нашых целах. Яны поўзаюць нават па адзенні і нарах. Мы іх не б'ем. Гэта ўсё пустое.
Жартаўліва іх называюць тут жывое срэбра. Ад пастаяннага драпання на скуры ўтвараюцца раны. А там, дзе яе грызуць вошы, асабліва на спіне, карку і шыі, дзе скура танчэйшая, утвараюцца струпы. Затое ўначы, калі ў камеры гарыць лямпа, а мы кладземся спаць на голыя нары, са шчылін у дошках і сценах выпаўзаюць клапы. Гэтыя грызуць зацята, быццам крапівой палячы цела. Асабліва яны надаляюць новым вязням. Неяк уначы я прачнуўся. Стоп. Новым вязням, окей? Так, это заставімы. Неяк уначы я прачнуўся, расплюшчыў вочы і ўбачыў бдзіха... Стоп, з таго места. Новым вязням, окей? Неяк уначы я Яшчэ раз, блин. Неяк уначы я прачнуўся, расплюшчыў вочы і ўбачыў бзіка ў кутку камеры. Ён неяк дзіўна прыглядаўся да сукамерніка у... камеры, окей? Не, камера, окей? Окей. Ён неяк дзіўна прыглядаўся да сукамернікаў на нарах. Я прыкінуўся, што сплю. Мой твар акурат быў у цені, і я назіраў за бзікам праз прымружаныя павекі. У бзіка... Стоп, павекі, окей? Павекі, окей? Ага. Стоп, яшчэ раз. А бзік уважліва назіраў за намі. Я заўважыў, што на каленях ён трымае знятую з сябе кашулю. У нейкі момант вар'ят нахіліў галаву і, не адводзячы ад камеры вачэй, зубамі разадраў каўнер кашулі. Гэта зацікавіла мяне яшчэ больш. З каўняра хлопец дастаў кавалак палатна і час ад часу, акідваючы камеру позіркам, разгарнуў яго. На шматку я заўважыў нейкія надпісы. Некаторы час бзік чытаў абрэзак, а потым пачаў дзерці яго зубамі. Праз некалькі хвілін у ягонай руцэ застаўся толькі камячок нітак. Ён злез з нараў і выкінуў іх у парашу. Я зразумеў, што там было штосьці вельмі важнае і што бзік толькі прыкідваецца вар'ятам, а насамрэч ён хітрэйшы за многіх тых, хто лічыць яго апантаным. У тую ноч я не спаў да самай раніцы. Голад скручваў мне кішкі. А што будзе далей? Ці надоўга гэта зацягнецца, думаў я няспынна. У снах да мяне прыходзілі галодныя відзежы. Турэмныя... Стоп. Відзежы. Стоп. Няспынна. У снах да мяне прыходзілі галодныя відзежы. Турэмнымі начамі мне сніліся выкшталцоныя стравы, а вялізны... Так. Стоп. Відзежы, окей? Окей. Відзежы. Турэмнымі начамі мне сніліся не выкшталцоныя стравы, а вялізныя лусты жытняга хлеба, здаравенныя кавалкі сала і мяса, місы гарачага варыва, поўныя парнай бульбы, гаршкі. Я прачынаўся стомлены, пацяжэлы, і голад даймаў мяне яшчэ больш. Яшчэ больш адчувальнай была мая нядоля. Спачатку мяне абвінавацілі ў шпіянажы. Так прадставілі маю справу тыя, хто мяне арыштаваў. Справу маю вядзе следчы суддзя Стэфан Нядбальскі, паляк, родам з мястэчка Мір, што ля Стоўбцаў. Гэта быў круглатвары блазнюк у сіняй гімнасцёрцы і штанах галіфэ. Я прыйшоў да высновы, што ён дурны і напышлівы. Мяне ён дапытваў па начах і цэлымі гадзінамі рэзаў хітрымі пытаннямі-пасткамі, якія лёгка было прадбачыць і якія часта дапамагалі падследнаму зарыентавацца ў сітуацыі. Найчасцей ён паўтараў наступнае: Ну кажы, мы ж усё адно самі да праўды дакапаемся. Што мне казаць? Я ж праўду кажу. Ці вы хочаце, каб я вам хлусіў? Звычайна адказваў яму я.
Колькі разоў мне рабілі вочную стаўку з рознымі тыпамі. Некаторых з іх я ведаў у твар, бо яны сядзелі ў іншых камерах першага падвала або ў другім падвале. Потым мяне перасталі... Стоп, падвале, окей? Окей. Потым мяне перасталі вадзіць на допыты. Скарыстаўшыся парадай братоў з Плоўдзінаў, я паклікаў карнаша і сказаў, каб ён даклаў следчаму суддзі Стэфану Нядбальскаму, што я хачу яго бачыць па вельмі важнай справе. Мяне выклікалі вечарам наступнага дня. У суправаджэнні 2 чырвонаармейцаў я увайшоў у кабінет, дзе прымаў Нядбальскі. «Ну што, надумаў?» – спытаў у мяне суддзя следчы. «Так, хачу усю праўду расказаць». «Добра, вазьмі крэсла і сядай сюды». Ён паказаў на месца ля стала. Я заўважыў у прачыненай шуфлядзе... Так, стоп, стала, окей? Окей. Я заўважыў у Стоп, яшчэ раз. Я заўважыў у прачыненай шуфлядзе стала наган. Перастрахаваўся, падумаў я. «Трымай папяросу», – сказаў Нядбальскі. Я запаліў папяросу, і мне зрабілася блага. «Но, кажы», – падганяў мяне Нядбальскі, дастаючы аркуш паперы. Я пачаў даваць новыя паказанні. Расказаў яму гісторыю, якая часткова адпавядала праўдзе, а часткова была добра мною прадумана. Сам я з Вільні. Працы не было, таму я падаўся да знаёмага на памежжа. Ён прапанаваў мне хадзіць за мяжу з кантрабандай. Я і схадзіў колькі разоў. Потым калега трапіўся і цяпер сядзіць у турме ў Наваградку. Тады я перастаў хадзіць за мяжу і жыву цяпер у ягонай маці. Пасля Новага года я разы 3 схадзіў з хлопцамі. На 3-й раз мяне спаймалі. «Куды вы хадзілі з таварам?» – спытаў мяне Нядбальскі. «Я не ведаю, дзе Маліна, бо машыніст нас заўжды вадзіў поначы, і начавалі мы заўжды ў гумне, не выходзячы адтуль удзень. Таму як выглядае хутар, дзе ён месціцца і як зваць гаспадароў, я не ведаю. Есці нам у гумно прыносіла нейкая старая жанчына ў доўгім жоўтым кажуху. З таварам справы вырашаў машыніст. «Здаецца мне, штось ты круціш», – сказаў Нядбальскі. «Да не кручу, бо ведаю, што вас не ашукаеш. Занадта вы хітрыя», – Нядбальскі усміхнуўся. Потым крыху падумаў і сказаў: «А чаму ты прыйшоў на хутар Лявоніі Бамбінскай? Яна ж таксама прымала кантрабандыстаў». «Не ведаю я, ці прымала яна кантрабандыстаў, ці не прымала яна. Я заблукаў. Не, стоп. Яна ж таксама прымала кантрабандыстаў, заставімы?» Не. Яна ж таксама прымала кантрабандыстаў? Вышэй. Тут попросту есть два жонтка, где кантрабандыстаў. Разумее пан? І трэба нам... «А чаму ты прыйшоў на хутар Лявоніі Бамбінскай?» «Окей, яна ж таксама прымала кантрабандыстаў». «Окей. Так, все, окей. Не, окей, кантрабандыстаў там окей. Не ведаю я нічога». Так, вот это обцінамы. «Не ведаю я, ці прымала яна кантрабандыстаў, ці не прымала. Я заблукаў. Была моцная завіруха, я згубіў сваіх. Хадзіў усю ноч і ледзь не загінуў. Кінуў ножку, бо ісці ўжо не мог. Толькі з раніцы ўбачыў нейкі хутар і зайшоў спытаць дарогу». Суддзя следчы хвіліну разважаў, а потым, гледзячы мне проста ў вочы, хутка абрынуў на мяне некалькі пытанняў, відавочна спадзеючыся заспець мяне імі зненацку. Спадзеючыся. Не, трэба так. Некалькі пытанняў. Заставімы? Не, вышэй. Окей, заставімы. Відавочна спадзеючыся заспець мяне імі знянацку. «Толькі праўду кажы. Кантрабандысты ходзяць у Менск?» «Не». «Ваша хеўра хадзіла?» «Ніколі». «А чаму ты пытаў дарогу да Менска?»
бо баяўся, каб хазяйка не падумала, што я з-за мяжы. Праз некаторы час Нядбальскі сказаў: «А чаму, калі цябе арыштавалі, ты розную лухту вёрз, што прыйшоў у саветы, каб тут жыць, што ў Польшы табе кепска было? Бо баяўся, што мяне за кантрабанду пасадзяць у турму. А так то думаў, што вы мяне або тут пакінеце, або ў Польшу адправіце». Нядбальскі штосьці запісаў, а потым звярнуўся да мяне. Ну, нібы абыякава, але з хітра прымружанымі вачыма. Я зветрыў пастку. «Колькі разоў ты быў за мяжой?» «У гэтым годзе 2 разы. І на 3-й раз трапіўся». Доўгая паўза. Суддзя следчы паволі запальвае папіросу. «Колькі грошаў у цябе забралі?» «Я не памятаю». Нядбальскі дастае з тэчкі шматок паперы і чытае: $70, 45 рублёў золатам і 18 польскіх марак. Так? Так. Колькі ты зарабляў за дарогу? За ножку нам плацілі 15 рублёў. Добра. Значыць, за 2 ножкі 30 рублёў. А адкуль рэшта? Ну, кажы. У лістападзе мінулага года мы зрабілі агранду на тавар. Мая доля была $400. Што за агранда? Мы неслі тавар у Польшу і ўцякалі з ім, а потым прадалі. А, сорі, што за агранда, окей? Окей. Окей. Деликатнее. Так лепей? No dobrze. Troszkę za blisko teraz. A ja do toalety skoczę, dobrze? Tak? Tak raz. Окей. Bo troszeczkę za daleko. W sumie tam mojego tekstu nie ma jeszcze długo. Окей. Nie, schodź i my pokontynuujemy. Dobra, coś do picia postawić? Nie, okej. Окей. Ну, сябры, сёння я вам пакажу і раскажу, як ідзе праца над агучваннем аўдыёкнігі, то бок над агучваннем твора Сергея Пісецкага «Каханак вялікай мядзведзіцы». Вельмі цікавая кніжка. Мне вельмі падабаецца, што яна такая, как бы у большай ступені забаўляльная, ну, але і насамрэч там вельмі много сур'ёзных момантаў. Вось, і мы знаходзімся ў студыі РПМ, горад Вроцлав, вельмі файная студыя, вельмі тут добры працаўнік, пан Пётр. Вось, і працуем. Спадзяюся, што хутка вы гэтую кніжку будзеце мець магчымасць слухаць, а часткова і глядзець у сеціве. Моя доля была $400. Што за агранда? Gramy dalej, tak? Починаємо. Окей. Так, що за агранда там? Так. Кропка. 1, 2. Dobra, zamykam.
Окей. Так. Мы несли товар у Польшу і уцяклі з ім, а потым прадалі. Які быў тавар? Шкуркі алтайскай вавёркі у мяне было 380 штук. Нядбальскі зрабіў у допыце перапынак і загадаў мне стаць ля сцяны. Пільнуй яго, кінуў ён чырвонаармейцу і выйшаў з кабінета. Вярнуўся суддзя праз 20 хвілін. Гвазда ведаеш? Спытаў ён мяне. Ведаю, наш хлопец, ракаўскі. А ён цябе пазнае? А як жа? Пазнае? Бачыліся колькі разоў. Нядбальскі запісаў у пратакол мае паказанні і даў мне іх на подпіс. Я яшчэ праверу гэта, сказаў ён напрыканцы і загадаў чырвонаармейцу адвесці мяне ў камеру. Браты Спондзіны чакалі мяне. Я падрабязна расказаў ім пра допыт. Цяпер усё будзе добра, сказаў Ян. Шпіянаж табе вярняк адшыюць. Можа, праз пару дзён нас разам перавядуць у Допр. Там будзе лепш. Нашых хлопцаў там многа, заўважыў Мікалай. Уначы я доўга не мог заснуць. Мне стала крыху весялей. Дагэтуль я баяўся, каб мяне не судзілі за шпіянаж, бо па гэтым артыкуле ішло смяротнае пакаранне. А сказаць праўду я не хацеў праз Лёню. Ведаў, што яе таксама арыштавалі. З пытанняў, якія мне задавалі, я зразумеў, што супраць яе няма ніякіх доказаў. Стоп. Вы в книжке, нет? Вы в книжке? Вы в книжке? Зараз не. Да. Там, по-моему, цяпер 4 гадзіна вечара, і гэта... Сейчас, пани Петр, сейчас надо проверить кое-что. Нет, по тексте. Оно Не, по тексте. Мгм. Не. Вы сейчас на том тексте, где мы были? Так. Ну, Окей. Нема ніяких доказів, бачите? Боже. Вон тут зараз знайду. Ctrl-F. Не, ну то... Боже. Перед другой часткою зараз. З питанням, які мені задавали, я зрозумів, що супраць яе нема ніяких доказів. Бачите гэта чи ні? Добре, Ctrl-C. Ctrl-F. Нема ніяких доказів. На білоруській зроблю. Таких слов немає. Так, ладно, А, сейчас. знайшлося. Ну и что там идет? Сразу. ну то это остатнее слово. И какой раздел? Какая там, что там Ну, написано? конец первого раздела. Раздел всё. другий, так? Все, да. Поэтому не могла найти. Все, понял. Все, пані Петрові, працюємо. Так. То конець розділу був. Так. Я шукала трохи вище. Ми вот эти wszyscy te оголошення розділу, вони потрібні. Ну, пан розуміє, так? Не, у нас был раздел 15, это был конец первой части. Потом был розділ другий. Ні, потім був частка друга, розділ перший. Так. А зараз буде частка друга, розділ другий. Nie, wszystko razem, niech będzie. Tam normalnie wszystko idzie. Раздзел другі. Цяпер 4 гадзіна вечара. У камеры вечара, окей? У камеры пануе паўзмрок. Бзік тупае ад дзвярэй да акна і назад. Часам спыняецца і заходзіцца смехам. Смяецца ён доўга, весела. Спачатку ягоны смех выклікаў у нас... Спачатку ягоны смех выклікаў смех. Все, смеется доўга, весела, окей? Так, вот так, то заставимы.
Спачатку ягоны смех выклікаў смех і ў нас таксама. Потым раздражняў, а цяпер мы да яго прызвычаіліся. Але я добра ведаю, што гэтая сімуляцыя. Стоп, прызвычаіліся, окей? Окей. Але я добра ведаю, што гэта сімуляцыя і часта пакрыёма назіраю за ім. Я заўважыў мноства дэталяў, якія для іншых вязняў застаюцца непрыкметнымі, а мяне ўсё больш пераконваюць, што Бзік толькі прыкідваецца вар'ятам. Лобаў зняў з сябе брудную шэра-жоўтую клейкую ад пота кашулю, расклаў яе на нарах і раскатвае бутэлькай. Так ён душыць вошаў масава. Жаба прысеў на нарах, на кукішкі і напявае песеньку. Іх доля звяла, на падбор шалапутка, ён злодзей кішэнны, яна прастытутка. Феліцыян кропка моршыцца, на ягоным твары з'яўляецца выраз пакуты. Як звычайна, яна прастытутка, окей? Так. Феліцыян кропка моршыцца, па ягоным твары, яшчэ раз, ад таго. Феліцыян кропка моршыцца, яшчэ раз. Феліцыян кропка моршыцца, на ягоным твары з'яўляецца выраз пакуты, як звычайна, калі жаба спявае. Опять плохо, яшчэ раз ад таго самого. Феліцыян кропка моршыцца, на ягоным твары з'яўляецца выраз пакуты, як звычайна, калі жаба спявае. Бо злодзей выбірае песні пераважна цынічнага зместу. Квалінскі ляжыць на нарах і нерухома глядзіць у столь. Часам ён прымружвае вочы і тады выглядае зусім як труп. А жаба спявае. А з раніцы хлопца ў цыркуль вядуць, яе ж прастытутку па мордзе ўсе б'юць. Ах ты, доля, доля, уздыхнуў Буня. Ён злез з нараў і стаў хадзіць па камеры, валочачы ногі ў цяжкіх ботах. Вось ужо робіцца, у ботах окей? Вось ужо робіцца зусім цёмна. За дзвярыма чуваць, як крокі салдат... цёмна, окей? За дзвярыма чуваць крокі салдат і крыкі з глыбіні калідора. Камусьці ў косці даюць, заўважае Сплондзін. Адбіткі здымаюць кулакамі, пацвярджае жаба. Запалілі святло. У камеры робіцца весялей. Усе заварушыліся. Нават Квалінскі ўстае і, паколькі на падлозе месца ўжо няма, ходзіць па нарах. Толькі Габрэй моўчкі перажывае, зашыўшыся ў куток. Сёння яму не прынеслі абеду, таму ён галодны і сумны. Я стаў ля акна з Уменскім, маліншчыкам з-пад Койданова. Мы размаўляем пра кантрабанду і пра тое, што цяпер ідзе ў Саветы, а што ў Польшу. Так, плохо. У Койданова окей? Ага. Так, Койданова заставіма. Мы размаўляем пра кантрабанду і пра тое, што цяпер ідзе ў Саветы... яшчэ раз. Так, што цяпер? Мы размаўляем пра кантрабанду і пра тое, што цяпер ідзе ў Саветы, а што ў Польшу. У камеру увайшоў Карнаш у суправаджэнні... Ага, пункт неце. Так, окей. Ну, давайте, Так, мы размаўляем, давайте, Мы размаўляем пра кантрабанду і пра тое, што цяпер ідзе ў Саветы, а што ў Польшу. У камеру увайшоў Карнаш у суправаджэнні некалькіх чырвонаармейцаў. Пару хвілін ён моўчкі глядзеў на нас, а потым сказаў: «Хто хоча ехаць у горад па муку?» Лобаў выскачыў наперад. «Надта ты хуткі», – абарваў яго Карнаш. Ён агледзеў усіх нас па чарзе, а потым звярнуўся да Бзіка. «Ну ты, ідзі сюды. І ты таксама», – ён тыцнуў пальцам у грудзі Буню. «Папрацаваць трэба, бо вы толькі дарма хлеб жараце». Яны выйшлі з камеры. Праз 2 гадзіны мы пачулі на калідоры крокі і лаянку. Дзверы ў камеру адчыніліся і ўсярэдзіну увапхнулі Буню. Ён быў напужаны. Доўга стаяў ля парога, бязрадна раскінуў рукі.
Стоп, ён быў напужаны, окей? Напужаны, окей. Доўга стаяў ля парога, бязрадна раскінуўшы рукі, а потым сказаў: «Ох ты, доля, доля, і за што ж нас так прыніжаюць?» Нас здзівіла, што Бзік не вярнуўся. Мы сталі распытваць пра яго Буню і даведаліся, што Бзік, Буня і 4 салдаты на вялікай грузавой машыне паехалі на вайскавыя склады. Сорі, сначала. Не вярнуўся, окей. Это wcześniej. Stąd. Bzik nie вярнуўся, окей. Мы сталі распытваць пра яго Буню і даведаліся, што Бзік, Буня і 4 салдаты на вялікай грузавой машыне паехалі на вайсковыя склады. Там пагрузілі ў кузаў некалькі дзясяткаў мяхоў мукі і рушылі ў зваротную дарогу. Побач з мостам праз Свіслач на вуліцы Вясёлай Бзік саскочыў з машыны і кінуўся наўцёкі да ракі. Грузавік спыніўся. Чырвонаармейцы адкрылі агонь па ўцекачу. Двое кінуліся за ім. Але Бзік, скарыстаўшыся цемрай, уцёк. Буню прывезлі назад. Стоп, уцёк, окей? Уцёк, окей? Буню прывезлі назад і тут на калідоры збілі. Салдаты сказалі, што ён дапамог Бзіку ўцячы. Гэтая навіна вельмі нас уразіла. Пачалося гарачае абмеркаванне. Амаль усе казалі, што пра сімуляцыю Бзіка ім было вядома даўно. Хлусня. Яны ўсе лічылі яго вар'ятам. «Эх, братцы», — сказаў лобам... Стоп, вар'ятам, окей? «Эх, братцы», — сказаў Лобаў з жалем, «я б таксама гвинта даў. Не шанцуе мне, хлопцы». Жаба ўсё яшчэ сядзеў на кукішках на нарах і тонкім рыпучым галаском жаласліва цягнуў: «Маманька моя радзіма, нашто ж ты мяне радзіла?» «А гэты скуголіць», — зморшыўся Лобаў. «Не падабаецца, не слухай», — кінуў яму жаба і, падпёршы шаку рукой, зноў заспяваў, хістаючы галавой налева і направа. Уначы я не мог спаць. Мяне жерлі вошы і клапы, мучыў голад, біла ліхаманка. Стоп, мучыў голад, окей? Голад, окей? Мучыў голад, окей? Так. Біла ліхаманка. У думках я чапляўся за надзею. Можа, неўзабаве мяне перавядуць у допр. За акном у трубах булькатала вада. Вясна ідзе, нясе новае жыццё, абуджае новыя надзеі. А ў нас чорна, брудна, галодна. Мы закінутыя ў страшнай гідкай камеры і паволі тут канаем. Пашанцавала Бзіку. Дзе ён цяпер? Можа, на маліне сядзіць, а можа, шыбуе некуды палямі і лясамі пад аховай ночы. Я заснуў пад раніцу. Назаўтра а першай мяне выклікалі наверх. Пад эскортам 2 чырвонаармейцаў я ўвайшоў у кабінет Нядбальскага. Суддзя следчы загадаў мне стаць ля дзвяры і выйшаў. Стоп, Нядбальскага, окей? Суддзя следчы загадаў мне стаць ля дзвярэй і выйшаў з пакоя. Неўзабаве ён вярнуўся, а за ім увайшло 2 чырвонаармейцаў са штыкамі на вінтоўках. Яны ўвялі панурага, злёгку нахіленага наперад, даўгілу. Я адразу пазнаў Гвазда. Нас паставілі адзін насупраць аднаго. Нядбальскі звярнуўся да Гвазда. «Ведаеш яго?» Ён паказаў на мяне пальцам. «Калі ён мяне ведае, то і я яго ведаю, а калі ён мяне не ведае, то і я яго не ведаю». Нядбальскі тупнуў ногой. «Но, ты мне тут не мудруй, адказвай на пытанне, а ты не крычы, я цябе не баюся. Бабу сваю пужаць будзеш», — адказаў Гвозд. «Ведаеш яго?» — спытаў мяне Нядбальскі, тыцкаючы пальцам у бок Гвазда.
Ведаю. Адкуль ты яго ведаеш? Гэта наш хлопец ракаўскі. І я яго ведаю, сказаў Гвозд, хоць яго і не пыталі. Чаму ты раней гэтага не сказаў? Спытаў Нядбальскі. Бо я табе не накатчык. Мо ён, Гвозд кіўнуў галавой у мой бок, не хацеў, каб я яго пазнаў. Нядбальскі загадаў эскорту вывесці Гвазда. Пазней я даведаўся, што ён сядзіць у Допры, і яго прывезлі адтуль на стаўку. Праз 2 дні нам зрабілі стаўку з Лёняй. Мяне выклікалі з камеры адразу пасля абеда. Калі я ўвайшоў у кабінет Нядбальскага, Лёня ўжо сядзела там на крэсле ля стала. Чырвонаармейцы, якія эскартавалі яе, засталіся за дзвярыма. Нядбальскі штосьці казаў... Стоп, дзвярыма, окей? За дзвярыма, окей? Нядбальскі штосьці казаў ёй і усміхаўся. Лёня трымалася сур'ёзна. Выглядала яна добра. На ёй было чорнае паліто з вялікім футравым каўняром. У руках яна трымала вялікі пакунак. Мы з маім экскортам спыніліся ў дзвярах. Некалькі хвілін Нядбальскі праглядаў паперы, а потым кіўнуў мне галавою. Ідзі сюды. Я падышоў да стала. Ведаеш гэту жанчыну? Так, ведаю. Нядбальскі прымружыў вочы і уважліва на мяне паглядзеў. Лёня, не чакаючы такога адказу, была відавочна здзіўленая. Адкуль ты яе ведаеш? Я зайшоў да яе спытаць дарогу, і там мяне арыштавалі. А раней ты бываў у яе? Не. Мо табе вядома нешта пра тое, што яна трымала кропку? Мне нічога пра гэта не вядома. Зрэшты, яна жыла пад Менскам, а там кропак няма. Я хлусіў, каб спрасціць Лёні дачу паказанняў. Ты адкуль гэта ведаеш? Ад хлопцаў. Суддзя следчы звярнуўся да Лёні. А вы, грамадзянка, ведаеце яго? Не ведаю. Сорі, да, я тут пагнал. Ведаеце яго, окей? Окей. Не ведаю, але мне яго шкада. Такі малады хлопец і сядзіць. Не, перечитай. Ну, лучше громче говори и тверже. То выйти нам, окей? Не ведаю, але мне яго шкада. Такі малады хлопец і сядзіць. А вы любите таких молодых хлопцаў? Іранічна спытаў яе Нядбальскі. Я не таму. Усіх людзей шкада. Турма не мёд. А, стоп. Давайте вчесней вручимся. Такі молодый хлопец і сядзіць. То заставимы? Ага. А вы любите таких молодых хлопцаў? Іранічна спытаў яе Нядбальскі. Я не таму. Усіх людзей шкада. Турма не мёд. Лёня на імгненне змоўкла, а потым звярнулася да суддзі следчага. Можа, таварыш суддзя дазволіць даць падследнаму крыху ежы? А чаму гэта вы, грамадзяначка, так ім цікавіцеся? Бо ён мучыцца таму, што зайшоў да мяне дарогу спытаць. Мо крыўдуе на мяне. Бо ён сядзіць праз вас. Стоп, на мяне, окей? Так, окей. Бо ён сядзіць праз вас, а вы праз яго. Вы квіты. Зрэшты, дайце яму. Лёня паспешліва разгарнула паперу і перадала мне амаль 2 кіло кілбасы і вялікую булку халу. Потым мяне зноў адвялі ў падвал. У камеры я падзяліў ежу на 11 частак і раздаў хлопцам. Габрэй нічога не ўзяў. Афіцэр таксама не хацеў браць, але заўважыў, што мне гэта непрыемна, і ўзяў сваю долю. На душы стала весялей. З'явілася надзея, што неўзабаве мяне перавядуць у Допр. Сукамернікі умацоўвалі ува мне гэту веру. То конец раздела. Так, далей. Раздел 3. Двойка, камера просторная. Стоп, спочатку. Раздел 3.
Двойка, камера прасторная. Тут два вялікія акны. Калі стаць на падваконні і выцягнуць рукі ўгару, да верхняй часткі рамы ўсё адно не дацягнешся. Да сцен прымацавана 17 легіматаў. На дзень легіматы падымаюць. У цэнтры камеры стаіць вялікі стол на козлах. Ля сцяны ёсць шафка для посуду. Падлога асфальтаваная. У правым куце стаіць вялікая абабітая бляхай печка. Нас тут 17. Некалькі зладзеяў, некалькі бандытаў, некалькі сялян па адной справе. Іх абвінавачваюць у забойстве. Ёсць адзін чыгуначнік, украінец з Палтаўскай губерніі, па прозвішчы Кабленка. Ён сядзіць за спекуляцыі, вазіў у службовым купе рэчы мяшочнікаў. І тут голад на ўсіх пакінуў сваё кляймо. Вязні рухаюцца паволі і апатычна. У некаторых азызлыя твары, у іншых пухнуць ногі. Вошай і тут мноства. Спачатку я адчуваў сябе так, быццам мне палову маёй... Нет, вошаў і тут мноства, окей? Спачатку я адчуваў сябе так, быццам мне палову маёй свабоды вярнулі. Камера была светлая, паветра чыстае, я хадзіў на прагулкі, гуляў у самаробныя карты. А потым прызвычаіўся да ўсяго. З дня на дзень сіл у мяне меншала, пачалі пухнуць ногі. А за акном, за мурамі, вясна буяла ва ўсю моц. Сонца сваімі промнямі залівала турэмны двор. Некаторых вязняў выпускалі, і на іх месца прыводзілі новых. Мяне забівала туга па свабодзе. І я заўважыў, што тыя, хто часта сядзеў у турме, тут зусім не нудзіліся. Яны заўжды умелі знайсці сабе нейкі занятак. Або гулялі ў карты, або размаўлялі. Размовы гэтыя круціліся вакол некалькіх тэм: ежа, работы, жанчыны, судовыя справы, турэмная адміністрацыя. На мяне гэта наганяла нуду. Я страшна сумаваў паволі і ўсё больш худнеў. Звычайна я сядаў на падваконні і гадзінамі узіраўся ў далёкі блакіт неба. Пра што я тады думаў? Не ведаю. У такія моманты я забываў пра ўсё. Аднойчы да мяне падышоў бласт, смаленскі злодзей. Ты, хлопча, так не думай, замінжуешся. І ў акно таксама не глядзі. Каб іх чэрці, і галоўнае, не думай. Што ж рабіць? Гуляю карты, спявай, што колечы ды рабі. Я калісьці гэтаксама. І нічога з гэтага. Увечары пасля праверкі мы апускалі легіматы і клаліся спаць. Ну, 3 званкі да пайкі, казаў хтосьці з вязняў. Тады ўсе глыталі слінкі, думаючы пра заўтрашнюю 200-грамовую порцыю гідотнага недапечанага хлеба. Скарынку мы дзялілі асобна, а сыры мякіш накладвалі на яе лыжкай. Гэта заўжды нагадвала мне пірожнае або марожнае на вафле. Ноч мінала для мяне найхутчэй. Я хутка забываўся цяжкім сном, поўным трывожных трызненняў і галодных відзежаў. А калі А калі прачынаўся, то першым уражаннем быў голад, а першай думкай 2 званкі да пайкі. Калі мы атрымлівалі свае порцыі хлеба, ва ўсіх дрыжалі рукі. Можна было есці сваю частку імгненна, але ўсе елі не спяшаючыся, паволі адкусваючы хлеб малымі кавалачкамі. Не марнавалася аніводная крошка, зрэшты і крошак і не было, бо хлеб заўжды быў непрапечаны. Пасля... не прапечаны, окей? Пасля сняданку усіхнія думкі засяроджваліся на абедзе. Мінала многа доўгіх галодных гадзін чакання і ўрэшце масянжовыя бачкі налівалі рэдкую смярдзючую... засяроджвалася на абедзе, окей.
Мінала многа доўгіх галодных гадзін чакання і ўрэшце у масянжовыя бачкі налівалі рэдкую смярджушую вадкасць, суп з сушанай гародніны або перамерзлай бульбы. Адзін бачок на 6 вязняў. Мы ели, а дакладней пілі з лыжак вадзяністую мутную, але гарачую бурду. Апякалі сябе вусны і горла, але з'ядалі ўсё вельмі хутка. На пэўны час цела напаўняла цяпло і падманлівае адчуванне сытасці. А праз чвэрць гадзіны страўнік зводзілі яшчэ мацнейшыя, чым дагэтуль сутархі. Есці, есці, есці. Страўнік не падманеш. Вячэра была яшчэ горшая. Аднойчы, у дзень наведванняў, а 10 гадзіне мяне выклікалі на калідор. Гэта было напрыканцы красавіка. Дзяжурны правёў мяне ў пакой для сустрэч. Там сабралася... для сустрэч. Окей? Там сабралася многа бедна апранутых людзей. Доўгае памяшканне было перагароджана драцянымі сеткамі, за якімі знаходзіліся наведнікі. Калі дазволілі размовы, пакой напоўніўся плачам, гоманам і крыкам. Цяжка было штосьці разабраць. Я падышоў да сеткі, намагаючыся ўгледзець па тым баку кагосьці знаёмага. Думаў быў, што гэта хтосьці з ракаўскіх хлопцаў з дапамогай сваякоў альбо знаёмых у Менску. Так, стоп. Кагосьці знаёмага заставімы. Думаў быў, што гэта хтосьці з ракаўскіх хлопцаў з дапамогай сваякоў або знаёмых у Менску атрымаў дазвол мяне наведаць. Але раптам я заўважыў радасную усмешку і вясёлыя вочы Лёні. Я павітаўся. Намагаючыся перакрычаць іншых, мы пачалі размову. «Што ў цябе чуваць?» – спытаў я Лёню. Я на свабодзе. «Цябе зусім вызвалілі?» Так. Я дала распіску, што не пакіну пастаяннага месца пражывання і буду з'яўляцца па кожнай справе. Дорага абышлося? Соры, па кожнай позве. Яшчэ раз. І там ты сказала, там па-польскі ты сказала. Ага. Так, Мгм. так. Так, я дала распіску, што не пакіну пастаяннага месца пражывання і буду з'яўляцца па кожнай позве. Не, ты сказала зноў па-польскі. Ну, как бы это, может, А и то на... па-польскі? Месца ты сказала. Месца. Месца. Добра, то яшчэ раз. Так, я дала распіску, што не пакіну пастаяннага месца пражывання і буду з'яўляцца па кожнай позве. Короче, ну, вообще плохо. Давайте. Нет, то есть лучше просто прочитайте и все. Ну, потому что... Добра. То яшчэ раз, пані Петро. Так, я дала распіску, што не пакіну пастаяннага месца пражывання і буду з'яўляцца па кожнай позве. Дорага абышлося? Дорага, але нічога, не збяднела. Ты добра выглядаеш. Як жа ты схуднеў? Я бездапаможна развёў рукамі. Няма на чым тлушчу нагуляць. 200 грам хлеба на дзень. Я табе перадачку прывезла. Буду прыязджаць кожны тыдзень. Дзякуй табе. Ну і цябе хутка вызваляць. Не ведаю. Магу атрымаць некалькі гадоў допра. Я чула, што на 1 мая дадуць амністыю. Амністыю, яшчэ раз. Яшчэ раз на допра. Да. Я чула, што на 1 мая дадуць амністыю. Неўзабаве сустрэчу спынілі. Візіт Лёні дадаў мне сіл, зрабілася весялей. Я ўжо не адчуваў сябе бездапаможным і закінутым. Акрамя таго, я пачаў лепш харчавацца, бо Лёня відавочна ведала, які голад пануе ў турме і прывезла шмат сухароў, сала і сыроў. Праз тыдзень я зноў атрымаў ад яе перадачку, але сустрэчы не было. Можа, яна не мела часу, або ёй не далі на візіт дазволу. На пачатку... дазволу, окей? Так.
На пачатку мая пастанаўленнем рэўтрыбунала за ажыццяўленне кантрабандысцкай дзейнасці мяне прысудзілі да 3 гадоў высылкі ў Ніжагародскую губернію. Грошы мае канфіскавалі. Такі прысуд я прадбачыў, і ён мяне не засмуціў. Як на мне... Стоп. Так. Як на мяне, дык лепш ехаць у высылку, чым адбываць пакаранне ў допры. Збегшы я вырашыў пры першай магчымасці. Пасля суда Лёня зноў мяне наведала. Казала, што будзе Стоп, наведала, окей. Казала, што будзе дапамагаць мне матэрыяльна, а калі знойдзе час, то наведае мяне і ў высылцы. Прасіла пісаць ёй часта і сказала, што цяпер я выглядаю нашмат лепш. Я сам адчуваў сябе ў разы здаравейшым і мацнейшым у параўнанні з мінулымі ейнымі візітамі. З ног сышла апухласць. Найгоршая хвароба – гэта голад, а найлепшыя лекі на яе – гэта ежа. Хлопцы ў камеры гавораць, што мяне неўзабаве могуць адправіць па этапе на месца высылкі. Яны даюць мне розныя карысныя падказкі. Раяць уцякаць па дарозе з цягняка. Стоп, падказкі, окей? Раяць уцякаць па дарозе з цягніка. Пра гэта я цяпер думаю найбольш. У сярэдзіне мая мне загадалі сабраць рэчы і вывелі ў канцылярыю. Там я ўбачыў эскорт. 8 салдат і падафіцэра з 3 трохкутнікамі на рукаве. Вязняў было 6. Аднаго скіравалі ў Смаленск, 3 у Маскву, а 2 у Ніжні Новгарад. Першы этап павінен быў быць у Смаленску. Пасля вырашэння ўсіх фармальнасцей нас адвялі на вакзал. У вагоне мы занялі 2 купе, давайте у Смаленску. У Смаленску, давайте так. Пасля вырашэння ўсіх фармальнасцей нас адвялі на вакзал. У вагоне мы занялі 2 купе, па 4 салдаты і 3 арыштаван... опять. Вакзал, окей? У вагоне мы занялі 2 купе... Стоп, яшчэ раз. У вагоне мы занялі 2 купе. Па 4 салдаты і 3 арыштанты ў кожным. Камендант эскорту скіраваўся на вакзал, каб праштампеляваць... У кожным, окей. Праштампеляваць. У кожным. Можам? Камендант эскорту скіраваўся на вакзал, каб праштампеляваць падарожныя дакументы. Я меў крыху грошаў, якія Лёня пакінула мне ў турэмнай канцылярыі і папрасіў каменданта купіць мне 2 пашкі папярос, пашак запалак, а нарэшту булак і кілбасы. Падафіцэр перадаў грошы салдату і адправіў яго да латкоў на пероне. Хлопец прынёс 50 папярос, пашак запалак, некалькі булак і крыху кілбасы. «Купіў на ўсе», – сказаў чырвонаармеец. «Добра, дзякуй». Я пад'еў, падзяліўшыся са сваімі спадарожнікамі кавалкам кілбасы і булкамі. Яны раздзялілі іх між сабою. Цягнік адправіўся а 1 гадзіне. Я сядзеў на лаўцы паміж 2 чырвонаармейцамі. Насупраць нас сядзела 2 салдаты і 2 арыштанты. Наша купе было першае. Ад тамбура яго аддзяляў маленькі калідорчык. Уздоўж усяго вагона па левым баку цягнуўся доўгі, досыць шырокі праход, які злучаў усе купе. Другая частка экскорту і рэшта арыштантаў сядзелі ў наступным купе. Вагон быў перапоўнены. У праходзе згрузілі куфры, кашы і мяхі. Людзі пазалазілі на паліцы, крыкі, лаянка і брыдкаслоўе перамешваліся ў паветры. Урэшце усе размясціліся, і тут пачаліся размовы і жарты. Побач з Барысавам у вагон увайшоў чыгуначны кантроль ЧК. Яны правяралі ў пасажыраў дакументы. Калі чэкісты падышлі да нашага купе, камендант эскорту падафіцэр падаў ім падарожныя дакументы і даклаў: «9 суправаджэння разам са мною.
і 6 арыштантаў. Чэкісты праверылі дакументы, агледзелі нас і пайшлі далей. У воршы кантроль ЧК паўтарыўся. Цосьці у меня тут... Сорі. Так, пайшлі далей. Так, пайшлі далей, так? У воршы кантроль ЧК паўтарыўся. Калі мы выязджалі з воршы, было ўжо цёмна. Гледзячы з акна вагона на ўскос і ўгару, я заўважыў вялікую мядзведзіцу і расшуліўся. Я так даўно яе не бачыў. Зоркі нагадалі мне пра столькі вясёлых і сумных рэчаў, абудзілі столькі думак. Я глядзеў на яе доўга, пакуль адзін з салдатаў не загадаў мне адсунуцца ад акна. Глядзі, глядзі, нічога табе не дапаможа, не выскачыш. Я нічога, я на зоркі глядзеў. Зоркі? Вось дзе зоркі! І чырвонаармеец пляснуў рукой па будзёнаўцы, на якую спераду была прышытая вялікая выразная з чырвонага сукна пяціканцовая зорка. Іншыя чырвонаармейцы рассмяяліся. Я адсунуўся ад акна. Салдаты палілі махорку і неахвотна вялі размову. Мае таварышы па няшчасці з лаўкі насупраць паснулі. Паснулі, окей? Чырвонаармейцы таксама пачыналі вудзіць акуні. Яны дамовіліся, што будуць пільнаваць нас падвое, пазменна. У купе увайшоў падафіцэр і сказаў: «Ну, ребята, не спаць, пільна!» «Спакойна, не заснём», — адгукнуўся адзін з чырвонаармейцаў. Падафіцэр скіраваўся да наступнага купе. Набліжалася поўнач. Да Смаленска засталося некалькі станцый. Я, удаючы, што сплю, назіраў за эскортам. Трое салдатаў спалі, і толькі адзін, які сядзеў ля дзвярэй, выцягнуў ногі... Так, стоп, за эскортам. А удаючы? Удаючы. Так. Трое салдатаў спалі, і толькі адзін, які сядзеў ля дзвярэй, выцягнуў ногі так, каб ніхто не мог выйсці, не абудзіўшы яго. Ён таксама драмаў, але перыядычна прадзіраў вочы і аглядаў купе. У калідорчык, дзе размяшчаўся туалет, пастаянна хтосьці выходзіў. Тады салдат расплюшваў вочы, акідваў поглядам мінака і прыбіраў з дарогі ногі, даючы магчымасць адчыніць дзверы. Или даючы магчымасць? Wcześniej раней było dajuczy? Даючы? То, пані Петрові, ногі з дарогі, Стоп, это окей? Даючы? Sprawdzam. Minut. Dajuczy. Так. Можам. Даючы магчымасць адчыніць дзверы. Наша купе напалову патанала ў цемры. Унутр прабівалася толькі святло з ліхтара ў калідоры, там гарэла свечка. У пэўны момант я выхіліўся з купе далёка направа і зірнуў на калідор. Ён быў завалены людзьмі. Процьма пасажыраў спала на падлозе. Я зразумеў, што дабрацца да выхаду з вагона мне будзе складана. Акрамя таго, салдаты і падафіцэр з суседняга купе маглі не спаць і заўважыць мяне. Зазірнуць у тое купе не было як, але адтуль даносіўся шум і шарканне ног. «Мо акно апусціць», — падумаў я, але, разважыўшы, ад думкі гэтай адмовіўся. Адчыняючы акно, я мог абудзіць кагосьці з салдат. Я зноў вызірнуў у калідор. Па ім паволі рухалася шэрая постаць. Гэта салдат, накінуў шынель на плечы і ішоў да выхаду, асцярожна пасоўваючыся паміж соннымі на падлозе. Ён набліжаўся. Вось ён ужо ля мяне. Салдат адкрыў дзверы, адсоўваючы ў бок ногі нашага вартаўніка, які расплюшчыў вочы і зірнуў на яго. «Што?» «Нічога, таварыш. Ногі адсуньце». Чырвонаармеец, вызваляючы яму праход, папраўляецца на лаўцы, сплёўвае кудысьці на сцяну, засоўвае рукі ў рукавы шыняля і гучна пазяхае. Потым нахіляецца наперад і уважліва аглядае купе.
Я раблю выгляд, што сплю. Салдат зноў абапіраецца спінай аб сцяну і прымружвае вочы. Рэмень ад вінтовкі... ремень, сорі, вочы окей. Ремень ад вінтоўкі перакінуты ў яго... стоп, яшчэ раз. Ремень ад вінтоўкі перакінуты ў яго праз калена, а рулю ён заціснуў сцёгнамі, забыўшы перагарадзіць нагамі дзверы. А можа, ён хоча дачакацца вяртання чырвонаармейца, які ўсё адно пойдзе назад. Я уважліва ўглядаюся ў твар салдата. Уцякаць я вырашыў нават пры найгоршым раскладзе, але прычакаць хацеў лепшага. Праз момант я заўважаю, што галава вартавога паціху апускаецца яму на грудзі. Я падымаюся, раблю 2 крокі з купэ ў калідор, потым крок наперад. Паволі націскаю на ручку і адкрываю дзверы. Шырэй, шырэй, я гляжу проста ў твар салдата, і раптам ён, быццам ачуўшы мой позірк, расплюшвае вочы. Утаропіўся ў мяне позіркам. Я хутка раблю крок наперад. А ты куды, га? Стаять! Я адразу ж захраснуў за сабою дзверы і скочыў наперад. Адкрыў дзверы ў тамбур і паспешліва зачыніў іх за сабою. І ў гэты самы момант дзверы ў вагон, якія я толькі што захраснуў, адчыняюцца, і я чую нечалавечы крык. «Таварышы! Бегон! Уставайце, таварышы!» Я кінуўся да дзвярэй, што вялі з тамбура на прыступкі. Моцна навальваюся на ручку і штурхаю з усяе сілы. Дзверы не паддаюцца. Праз імгненне я разумею, што дзверы адчыняюцца ўнутр, а я штурхаю вонкі. Я таргануў ручку на сябе. Дзверы адчыніліся, цемру ззадзі праразае шырокая стужка святла. У тамбур высыпаюць узброеныя людзі. Я чую іхнія галасы. «Стой, паскуда, стой!» Перада мной... Стоп, стой, паскуда, стой, окей? Перада мною цёмная ноч, засеяная залатымі кропкамі зорак. Я зрабіў моцны скачок наперад у густы... Не, стоп, давайте... Нет, стой, стой, пусть будет. Стой, стой, окей? Так. Перада мною цёмная ноч, засеяная залатымі кропкамі зорак. Я зрабіў моцны скачок наперад у густы таямнічы змрок. Мяне закруціў паветраны вір. Ён змёў і панёс мяне некуды ў бок. Сэрца маё замёрла ў грудзях. На момант перад вачыма бліснула яркая палоска, а потым усё патанула ў цемры і цішыні. Не, давайте вернемся. Сэрца маё замёрла ў грудзях. Да. На момант перад вачыма бліснула яркая палоска, а потым усё патанула ў цемры и тишине. Раздел 6. Ой, какой 6? 3? 4? 4, так. 4? Я не мог сцяміць, што со мной адбылося, да? Цемры і цішыні. Я не мог сцямніць. 4 гэта? Так, 4. Нічога сабе, што у меня 6 напісан. Ну, добротно. Так, окей. Раздел 4. Я не мог сцяміць, што са мною адбылося. Адчуваў, што задыхаюся, а ў рот мне цячэ ліпкая густая вадкасць. Я роспачна кінуўся направа, налева ўгару, урэшце сеў на калені. Уздыхнуў. Адчуў, як у лёгкія трапляе паветра, і доўга сядзеў нерухома. Цела маё загразла ў лужыне, а галава тырчала наверсе. У лужыне? У лужыне. А, да. Нерухома заставімы. О, так, стоп. Так, окей, сяду, так. Так. Цела маё загразла ў лужыне, а галава тырчала наверсе. Я дастаў руку і выцер з твару густы клейкі бруд. У пары сотнях крокаў наверсе я ўбачыў шэраг жаўтаватых агеньчыкаў. Гэта быў цягнік, які спынілі неўзабаве пасля майго скоку.
Я заўважыў, што ўздоўж рэек варушацца іншыя агеньчыкі, меншыя, але ярчэйшыя. Гэта былі ліхтары. Салдаты шукалі мяне побач з рэйкамі. Я стаў выбірацца з лужыны. Зрабіў 2 крокі, намацаў рукамі бераг. Вылез на зямлю і паволі адышоў ад рову, куды зваліўся, скаціўшыся з высокага чыгуначнага насыпу. Можа, гэта змягчыла маё падзенне. Стоп, насыпу окей. Можа, гэта змягчыла маё падзенне, але я ледзь не захлынуўся ў тване. Я сеў на нейкім пагорку і доўга ўзіраўся ў чыгуначныя пуці. Святло ліхтароў доўга поўзала... Стоп, пуці окей. Святло ліхтароў доўга поўзала ўздоўж насыпу, а потым адступіла. Я чуў павышаныя ўзбуджаныя галасы, але слоў разабраць не мог. Раздаўся свісток лакаматыву. Агеньчыкі ля рэек забегалі хутчэй, падплыўшы ў паветры да плям святла ў вокнах вагонаў. Лакаматыў зноў свіснуў, і доўгі шэраг светлякоў папоўз у змрок. Праз імгненне зліўся ў рухомую зіходкую стужку і неўзабаве патануў у цемры. Ашаломлены, я падняўся і скіраваўся да нябачных рэек. Дарогу мне перарэзаў роў. Я перабраўся на іншы бок і апынуўся перад стромай насыпу. На хвіліну задумаўся, як лепш пайсці, верхам ці нізам. Там яшчэ каго сустрэць можна. Лепш сюдою. Я зірнуў на неба. Вялікая мядведзіца была добра бачная на паўночным ягоным баку. Пахілены дышаль возу паказваў кірунак на захад. Я паволі пайшоў наперад. Раз-пораз я спыняўся і прыслухоўваўся. Некалькі разоў мне трапляліся дамкі абходчыкаў. Колам я абышоў Стоп, абходчыкаў окей. Да. Можам? Колам я абышоў нейкі паўстанак і праз 2 гадзіны хады убачыў святло станцыі. Побач з вакзалам было многа будынкаў. Гэта быў пасёлак. Яго я абмінуў здалёк і зноў выйшаў да чыгункі. Пасёлак окей? Так. Яго я абмінуў здалёк і зноў выйшаў да чыгункі. Там я прысеў адпачыць на стос старых шпалаў. Я хацеў дачакацца якога-колечы цягніка і паехаць ім далей. Гэта была мая адзіная надзея. Бо пешкі за ноч я мог прайсці 30-40 кіламетраў, а цягніком за той самы час удалося праехаць 250-350 кіламетраў. Таму далей я вырашыў не ісці, а пачакаць, хай бы сабе і да раніцы. Але свіст лакаматыва я пачуў значна раней, чым меркаваў. На станцыю прыбыў таварны цягнік. Я падышоў да яго і пракраўся ўздоўж... Стоп, цягнік окей. Я падышоў да яго і пракраўся ўздоўж, схаваны ад вакзала ў цені вагонаў. Опять тое самае, у цені вагонаў. Цягнік окей. Так. Я падышоў да яго і пракраўся ўздоўж, схаваны ад вакзала ў цені вагонаў. Там было некалькі доўгіх платформаў, нагружаных будаўнічымі матэрыяламі. Я ўлез на адну з іх і схаваўся паміж канцамі бярвёнаў і нізкай сцэнкай платформы. Адтуль я мог назіраць за ўсім, што адбывалася навокал. А ў выпадку небяспекі можна было лёгка ўцячы ў любым накірунку. Цягнік прастаяў на станцыі доўга і ўрэшце рушыў. На досвідку я прыехаў у Воршу. Вылез са сваёй схованкі і пайшоў да паравоза. З размовы чыгуначнікаў вынікала, што далей цягнік не пойдзе.
Тады я скіраваўся наперад уздоўж рэек, усё больш аддаляючыся ад станцыі. Мне не хацелася, каб дзень застаў мяне ў воршы. Я ведаў, што тут ёсць вялікі... Стоп, у воршы, окей? Я ведаў, што тут ёсць вялікія пастарункі ЧК і міліцыі. У схованцы на платформе мне давялося сядзець нерухома, і холад вельмі мяне даймаў. Цяпер я намагаўся сагрэцца хуткай хадой. Да раніцы я прайшоў 10 кіламетраў і адчуў сябе ў бяспецы. Я быў... Стоп, у бяспецы, окей? Я быў у амаль 200 кіламетраў ад... Стоп, опять. У 200? Ну, Так, бяспецы, окей. Я быў у амаль 200 кіламетрах ад месца маіх уцёкаў і хацеў дабрацца да наступнай заворшай станцыі, таму... Не, еще раз. Я это уже не читал там сегодня, это первый раз как бы не поспел. Можем так? Я быў у амаль 200 кіламетрах ад месца маіх уцёкаў і хацеў дабрацца да наступнай заворшай станцыі, таму шыбаваў далей. Я ішоў або сцежкамі ля самых рэк, або раз'езджанымі вазамі дарогамі. Рэек. Рэек, сорі, да. Так, ну давайте тады яшчэ раз ад бяспецы. Ад бяспецы. Не, то яшчэ раз начытам. Усувам і так. Бяспецы, окей. Я быў у амаль 200 кіламетрах ад месца маіх уцёкаў і хацеў дабрацца да наступнай заворшай станцыі, таму шыбаваў далей. Я ішоў або сцежкамі ля самых рэек, або раз'езджанымі вазамі дарогамі. Любыя будынкі на сваім шляху я абыходзіў стараной і праз некалькі гадзін убачыў станцыю. Да вакзала я падыходзіць не стаў, а пайшоў у лес, зашыўся ў гушчар і паклаўся спаць. Калі на зямлю зноў апусціўся змрок, я абмінуў станцыю і вярнуўся да чыгункі. Вечар быў цёплы, таму я прылёг на лужку побач з рэйкамі і стаў чакаць цягніка на Менск. У жываце круціла ад голаду, але аніякай ежы не было. І грошаў не было таксама. Толькі пасля паўнач... Так, давайте не было, ніякай ежы не было. Окей, ага. І грошай не было таксама. Толькі пасля поўначы з'явіўся... Стоп, таксама, окей? Толькі пасля поўначы з'явіўся пасажырскі цягнік. Ён спыніўся на станцыі. Па жалезнай лесвічцы, прымацаванай задняга боку вагона, я падняўся наверх і ўладкаваўся на даху лежачы. Неўзабаве цягнік рушыў. Вецер свістаў увушшу. Час ад часу на мяне сыпаліся снапы іскраў з трубы лакаматыва. Калі цягнік спыняўся на станцыях, я асцярожна пасоўваўся на супрацьлеглы бок вагона, каб мяне нельга было заўважыць з перона. Рукі здранцвелі, я калаціўся ад холаду, але з даху вагона і не думаў злазіць. З Барысава мы выехалі на досведку, а ў Смалявічах я быў вымушаны саскочыць, бо мяне заўважылі з перона. Трапіцца пасля столькіх прыкладзеных высілкаў мне не хацелася. Цягнік рушыў, а я пайшоў уздоўж насыпу. Да Менска адсюль заставалася яшчэ 40 кіламетраў. Голад мучыў мяне надзвычайна, і я адчуваў страшную слабасць. Дзесьці на сваім шляху я ўбачыў будку абходчыка. Дзверы былі Так, абходчыка, окей? Дзверы былі прачыненыя. Унутры я заўважыў жанчыну, якая мыла ў балеі прачыненая, окей? Унутры я заўважыў жанчыну, якая мыла ў балеі бялізну. Ля ганка гулялі двое дзяцей. Я крыху вагаўся, але ўрэшце зазірнуў усярэдзіну. «Добрый дзень!»
Прывітаўся я з жанчынай. Добрый день. Что скажете? Гаспадынішка, ці не знойдзецца ў вас чаго з ежы? А вы откуль? Я з Менска, быў у Смаленску на рабоце, а цяпер мушу домой вяртацца. Купіў квіток толькі да Барысава, бо грошаў не хапіла, 2 дні нічога не еў. Будка была падзеленая перагародкай, у якой былі маленькія дзверцы. Пакуль мы размаўлялі, дзверцы адчыніліся, і з іх выйшаў мужчына гадоў 50. Твар у яго быў худы, а вочы хітра прымружаныя. Абходчык уважліва агледзеў мяне і сказаў жонцы: «Дай яму, Даша, пад'есці. Добра яго накармі. Я зараз вярнуся, а вы сядайце, адпачніце». Звярнуўся ён да мяне. Я сеў на зэдлік ля стала, але мне было неспакойна. Позірк абходчыка мне не спадабаўся, і словы ягоныя былі падазроныя. Я нахіліўся да акенца і зірнуў на двор. Абходчык шпарка ішоў у бок будынкаў, дахі якіх віднеліся з-за дрэваў. Колькі разоў ён азірнуўся і прыспешыў хаду. Жанчына ножом адрэзала ад паловы бохана вялікую лусту хлеба і паклала яе на стол. Я ўзяў хлеб і сквапна пачаў яго есці. Зараз я вам... Есці, окей? Зараз я вам молока дам. Яна зняла з паліцы вялікі гарлач і наліла мне малака ў кубак. Я хціва яго выпіў. Жанчына наліла мне яшчэ адзін кубак. Я увесь час пазіраў у акно. Еў, піў малако і сачыў за абходчыкам, які акурат набліжаўся... За абходчыкам, окей? Ага, заставімы. Які акурат набліжаўся да гаёчка, за якім стаялі будынкі. Я хутка паклаў недаедзены хлеб у кішэню і сказаў: «Дзякуй вам, вялікі гаспадынішка, за хлеб, за малако. Калі хочаце, я пакіну вам гэтую куртку, што на мне, бо грошаў зусім не маю». Нічога не трэба. А куды вы? Я зараз абед прыгатую. Мне чакаць няма калі. То я яечню падсмажу. Дзякуй, яечні я не люблю, да пабачэння. Я таропка выйшаў з будкі абходчыка і скіраваўся назад у Смалявічы. Прайшоў крыху і азірнуўся. Жанчына стаяла на рэйках і глядзела мне наўздагон. Ужо за паваротам, не пакідаючы слядоў, я спусціўся з насыпу і збочыў у кусты на ўскрайку лесу. Вяртаўся я пералескам, намагаючыся не паказвацца на адкрытых месцах, і назіраў за чугун. Стоп, месцах окей? І назіраў за чыгункай. Параўняўшыся з будкай абходчыка, з лесу я ўбачыў 3 мужыкоў, якія спяшаліся сцежкай да будкі. Гэта быў абходчык у таварыстве 2 вайскоўцаў. Да іх выйшла жонка чыгуначніка, яна штосьці казала і рукой паказвала ў тым накірунку, куды я пайшоў ад іх хаціны. Паспешлівымі крокамі яны пайшлі ў той бок, а я пайшоў сваёй дарогай, намагаючыся трымацца бліжэй да лесу, але не адыходзячы далёка ад чыгункі. Я пераправіўся праз нейкую раку і апоўдні апынуўся побач са станцыяй Калодзішчы. Тады я паглыбіўся ў лес і вырашыў пераседзець час да цемры там. Уначы я дабраўся да Менска. Не ўваходзячы ў горад, я палямі скіраваўся на захад, а потым на паўднёвы захад. Праз 4 гадзіны я выйшаў на тракт, што вёў з Менска ў Ракаў. Гэта было побач з вёскай Яркава, у 9 кіламетрах ад Менска. Стоп, Ракаў, окей? Ага. Гэта было побач з вёскай Яркава, у 9 кіламетрах ад Менска. Там я спусціўся з высокай гары. Стоп, Менска, окей? Там я спусціўся з высокай гары. Дзесьці побач павінна была быць студня. Я гэта ведаў і хацеў спатоліць смагу. З дапамогай жорава я выцягнуў акутае жалезам вядро вады і доўга піў, а потым рушыў далей. Даволі хутка я ішоў бакавымі сцежкамі, намагаючыся не згубіць з вачэй тракту.
На 14-й вярсце я зайшоў у лес, каб Стоп. Тракту, окей? На 14-й вярсце я зайшоў у лес, каб крыху адпачыць, бо стома агарнула мяне. Я выкурыў апошнюю папяросу. Злева засталося старае сяло, пачаўся старасельскі лес. І яго ускрайкам я ішоў далей. Цяпер я добра ведаў дарогу і ішоў упэўнена. Зрэшты, кіравацца можна было і па зорках, бо неба было бясхмарнае, паціху віднела. Світанку я не чакаў. Гэта была непрыемная неспадзяванка. Стоп. Аж не понял, світанку я не чакаў, гэта была непрыемная неспадзяванка. Окей, неспадзяванка, окей? Ага. Старасельскі лес я ведаў добра. Мы шмат разоў хадзілі сюдою з партыямі тавару. Я вырашыў не спаць цэлы дзень. Жудасна было б прайсці такі цяжкі шлях, уцячы з вагона і трапіцца. А калі заснуць тут, то мяне могуць заспець пастухі і прывесці падпольнікаў ці міліцыянтаў. Ja nacisnęłam coś teraz. Што? Kliknęłam. Едзем, так, міліцыянтаў, окей. Я прыгледзеў добрую схованку на дзень. На пагатове ў мяне быў дрын, якім я мог скарыстацца для абароны. Калі я заўважаў, што мяне морыць сон, я падымаўся і паволі хадзіў вакол дрэў і кустоў, побач са сховам. Шмат разоў я чуў галасы і перакрыкванне пастушкоў. Колькі разоў зусім побач раздаваліся крокі. Пасля абеду я заўважыў двух хлопчыкаў. Малыя швэндаліся па лесе, у аднаго ў руках быў кошык з лазы, а другі нёс кій. Яны глядзелі ўгару на дрэвы і штосьці там вызіралі. Яны вельмі блізка падышлі да маёй схованкі, і я ўжо збіраўся быў яе кінуць, але неўзабаве дзеці сышлі. Калі сонца пахілілася на захад... Стоп, дзеці сышлі, окей? Калі сонца пахілілася на захад, я рушыў лесам у далейшы шлях. Ішоў я паволі, уважліва гледзячы наперад. Было ўжо цёмна, калі я выйшаў са Стоп, наперад, окей? Наперад, окей? Было ўжо цёмна, калі я выйшаў са старасельскага лесу і пайшоў далей палямі. Праз некаторы час мяне пачало калаціць ад холаду, але я ішоў. Мне было ўсё халадней, а цела змакрэла ад поту. Лубянеючы ад марозу, я лёг у шырокую разору. Мне было ўсё горш, а да мяжы было далёка. Я ліхаманкава падарваўся на ногі і рушыў далей. Зуб не трапляў на зуб, я часта спыняўся і глядзеў на вялікую мядведзіцу. Зоркі то віравалі на месцы, то паўзлі ўгару, то падалі долу. Я зноў і зноў знаходзіў яе і амаль інстынктыўна ішоў на захад. Не ведаю, як я перайшоў другую лінію і калі апынуўся за мяжой. Памятаю, што ў нейкі момант грымнулі стрэлы. Гэта на нейкі час абвастрыла мае пачуцці. Прытомнасць амаль вярнулася да мяне. Стоп, нормально прочитал это? Или плохо? Или перечитать? То, пані Петрове, давайте, і калі апынуліся за мяжой з таго месца. Хорошо, да? Окей, окей. То не będziemy, окей. Окей, окей. Так, далей. Я пачаў забіраць налева. І калі стрэлы выбухнулі зноў, зусім побач са мною, папоўз па траве, якая здавалася мне проста ледзяной. Памятаю, як потым высілкам я узлез на... Так, ледзяной, окей? Памятаю, як потым высілкам я узлез на пагорак і на вяршыні упаў без сіл. Толькі пазней я сцяміў, што гэта была капітанская магіла. Там я самлеў. На імгненне свядомасць вярнулась да мяне, і знянацку, у цемры палёў, я заўважыў белую рухомую пляму.
Яна гайдалася ўзад і ўперад. Падала, падымалася, часам знікала з полю зроку або набліжалася да мяне. Апошняе намаганне памяці падсунула мне апаведы Юзафа Ас. Так, Гайдалася чи гайдалася? так. Давайте рухомую пляму гайдалася. Ну, Е, прочитали, ні-ні. гайдалася. Так, рухомую пляму. Вишей. Отак, отут, окей. Гайдалася, да? Яна гайдалася ўзад і ўперад. Падала, падымалася, часам знікала з поля зроку або набліжалася да мяне. Апошняе намаганне памяці падсунула мне аповеды Юзафа Трафіды. Блін. Аповеды, окей? Не, вот там мною схіліўся ягоны твар. І я адрозніў спакойны суворы погляд і цёмныя бровы. Пачуў голас. Мяне пра штосьці пыталі. І я ж... Не, стоп, пачуў голас, окей? Мяне пра штосьці пыталі, і я штосьці расказваў, але не памятаю што. Урэшце мяне спыталі, ці ведаю я Петрака. Я засмяяўся, ляскаючы зубамі. А як жа? Ведаю, як яго не ведаць. Ха-ха-ха! А потым усё з шалёнай хуткасцю памчала наперад. Гралі колеры, шалела бура. Неслась... Бура, да? Бура. Бура. А, Не бура. Грали бура. В смысле? Нет. Ну ладно, окей. То наперад окей? Наперад окей? Гралі колеры, шалела бура. Неслася ўдалеч гарачая плынь, якая падкідвала мяне ўгару і кідала долу, у чорную халодную прорву. Так, то конец раздела, и już ja tak w tej chwili nie mam. Tak, to dwie minuty przerwa, ok? Ja znalazł, budu z książki czytać. A ja już będę uciekać za 5 minut, dlatego w sumie nie mam tam tekstu swojego, to ja będę w tej przerwie uciekać, a wy będziecie do końca czytać. Ile tam zostanie. A ja na transport do Trzebnicy muszę lecieć. Dobra. Tak, u nas jeszcze tam jest, сейчас я найду. Мне и так за przez 5 minut wychodzić trzeba, to ja вже. Ja czasem nie wiem, w którym języku mówię, nie wiem, czy pan wie, co ja mówię. Ja słyszę, że pani tak i w polskim, i białoruskim. Czasem w jednym zdaniu potrafię 4. Aha. Powiem, że no, muszę już uciekać w zasadzie, bo za 5 minut i tak skorzystam z przerwy, tak to nie mam tam. Do stole też tylko skorzystam. No jeszcze zostawiłam. Czyli białoruski to taki trochę inny język niż rosyjski, nie? No tak, całkiem, on całkiem inny. No właśnie. Ruski człowiek nie będzie rozumieć Białorusa. Polak i Białorus dogadać się, Ukrainiec, a ruski nie. Zabrzmiało jakby tę Rosję, bo on w ogóle No dobrze, to jak będzie pan gotowy, to... Tak, okej. Tak, no i jestem gotowy. To dzwonimy się, jak skończycie, dobra? Mhm. Hajdał. Obgadali. Panie Sergieju, jeszcze jutro, 13, 15, 2 godziny, nie wiem jak tam chcecie. 13. Tak? No dobra, bo ja jestem. No okej. Dobra, to zamykam.
Так, раздзел 5. Ачуняў я ў маленькім пакойчыку. Я ўбачыў дзверы, адчыненае акно, завешанае фіранкай, якую гайдаў лёгкі ветрык. Прыслухаўся. Здалёк даляталі галасы жанчын. Яны размаўлялі на падворку. Я не мог зразумець, дзе я. Здаецца, ніколі раней я не бываў у гэтым пакоі. Хацеў быў падняцца з ложка, але мне не хапіла сіл. Тады я гучна сказаў: «Хто дома?» Дзверы адчыніліся, і я ўбачыў у іх маленькага камічнага чалавека. Ён глядзеў на мяне праз шкельцы акуляраў і усміхаўся. «Прачнуўся?» – спытаў ён. «Так, гэта гадзіннікавы майстар Мужанскі», – згадаў я. У яго жылі Юлік Вар'ят і Пятрок філосаф. Я не мог згадаць, як я сюды трапіў. «Ну, выпі гэта». Мужанскі наліў у шклянку лекі і працягнуў мяне. «Хлопцы пазней прыйдуць». Ён выйшаў з пакою, а я зноў заснуў. Гэтым разам я прачнуўся ўвечары. У пакойчыку было цёмна. Так, стоп, цёмна, окей. Праз прачыненыя дзверы я пачуў галасы сяброў і паклікаў іх. Юлік і Пятрок увайшлі ў пакой, асвяціўшы яго лямпай. «Як ты сябе адчуваеш?» – спытаў мяне Юлік. «Выспаўся?» – пацікавіўся Пятрок. «Вядома, выспаўся». «Ты доўга спаў». «Ой, доўга», – сказаў Юлік. «Як ты сюды трапіў?» Сябры пераглянуліся, а Юлік спытаў. «Дык ты нічого...» «Сорі. Сказаў Юлік, там, до гужы, вчесней». Сказав Юлік, окей? Сказав Юлік, окей? Як я сюди трапіў? Сябры пераглянуліся, а Юлік спытаў. Дык ты нічога не памятаеш? Не, хаця капітанскую магілу памятаю і здань. Яна размаўляла са мною. Пятрок усміхнуўся і сказаў. Акурат здань цябе і выратавала. Інакш ты б там або загінуў, або цябе забралі б зялёнкі. Як сябе адчуваеш? Добра. То расказвай, як ты туда трапіў, толькі павольна і падрабязна. Час ёсць, сказаў Пятрок. І я пачаў свой расказ з той раніцы, калі мяне арыштавалі на кропцы ў Бамбіны. Сябры часта перапыня... Стоп, Бамбіна, окей? Сябры часта перапынялі мяне і задавалі пытанне. Раптам мы пачулі, што дзверы ў хату адчыніліся. Я пазнаў голас лорда, і праз імгненне калега радасна мяне прывітаў. «А я за цябе хваляваўся», – сказаў лорд. «Не мог дазнацца, што з табою сталася». І ён таксама кінуўся мяне распытваць. Я падрабязна расказаў пра арышт, надзвычайку і допр, прысуд да высылкі, уцёкі з цягніка і вяртання з-за мяжы. Калегі шчыра радаваліся шчасліваму заканчэнню маіх прыгод. Потым я спытаў лорда. Прыгод, окей? Вруціме? Зараз. Так. Так, прыгод, ага. Потым я спытаў лорда, што адбылося пасля майго арышту. «Ведаеш, — сказаў лорд, — мы чакалі цябе 5 хвілін». Стоп, арышту, окей? Так. «Ведаеш, — сказаў лорд, — мы чакалі цябе 5 хвілін, 10, чвэрць гадзіны. Няма і няма. Параіліся, што рабіць. Адны кажуць вяртацца, іншыя паслаць каго на маліну. Ну, шчур пайшоў у разведку. Палямі падышоў да хутара ззаду і тудою пракраўся на падворак. Убачыў салдат. Ходзяць паўсюль, у гумно зазіраюць. Справа ясная, засада. Ну, ён адразу ж да нас і расказаў пра ўсё. Мы за ножкі і хадала нас... Ага, пра ўсё, окей? Так, за ўсё.
Мы за ножкі і хадала назад далі. Але хлопцы валіліся ад стомы, ледзь паспелі да світанку ў старасельскі лес схавацца. Завея крыху сціхла, мы забрылі ў самы гушчар, дзе штабелямі ляжалі высечаныя дрэвы. Развялі агонь і крыху прасушылі вопратку. Потым вогнішча давялося згасіць, бо страшна было, што дым заўважыць. З сабой у нас было 4 пляшкі спірту, і гэта нас ратавала. Неяк прычакалі вечара і гайда да мяжы. Ледзь жывыя вярнуліся. Лёва і Алігант захварэлі. «Заплаціў вам жыт за дарогу?» – спытаў я ў лорда. «А як жа, падвойна, па 30 рублёў кожнаму, а кропка ў бамбіны назаўжды прыкрылася». «Куды вы потом хадзілі?» «Па-рознаму. Я цяпер хаджу ў партыі Юрліна, Шур таксама, але ходзім мы рэдка. Наперад да гарэлкі зарабляем, а на гарэліцу не хватае. Стоп, але ходзім мы рэдка». Так. Наперад да гарэлкі зарабляем, а на гарэліцу і не хапае. Восені чакаем. Ніхто з хлопцаў не трапіўся. З нашых ніхто, цяпер мала ходзяць. Што яшчэ чуваць? Хлопцы прыняліся пераказваць мне навіны. Сказалі, што пусцілі па мястэчку пагалоску, быццам я з'ехаў у Вільню. Пра тое, што я засыпаўся, ведалі толькі самыя надзейныя хлопцы. Лорд даў мне 30 рублёў золатам. «Гэта за што?» – спытаў я. «За тваю апошнюю дарогу. У абодва бакі. Як паправішся, пойдзем да Бергера. Табе належыць узнагарода за выратаванне партыі. Тавар быў дарагі. Ты габрэю прынамсі 3000 даляраў захаваў, а мой нашмат больш. Я з ім пра гэта размаўляў». Я слухаў яго не надта... Стоп, размаўляў, окей? Я слухаў яго не надта ўважліва, а потым спытаў: «Як ты думаеш, чаму ў бамбіны была засада?» «Хтосьці нас лягнуў», – сказаў лорд. «Яны несумнеўна чакалі менавіта нас, наўмысна не запальвалі агню. Пахаваліся ў сенцах, у гумне і за фіранкай. Бамбіну і нас хтосьці засыпаў». «Гэта дакладна быў ён», – сказаў я, маючы на ўвазе Альфрэда. «І я так думаю», – пагадзіўся лорд. «Толькі адкуль ён даведаўся, дзе ў нас маліна? Можа, хто з хлопцаў на падпітку прапетрыўся, а потым на языках да Альфрэда панеслася?» – спытаў Юлік. «Мо і так», – сказаў лорд. «Але нічога, ён за ўсё сваё атрымае аднойчы, за ўсё разам». Заўтра я пачуваўся так добра, што разам з Юлікам пайшоў у горад. Было цёпла. Сонца плынню промняў залівала мястэчка. Дарогаю мы зайшлі да лорда і разам з ім скіраваліся на баўкроўку да Бергера. «Трэба крыху патрэсці пудзеля», – сказаў Юлік, «бо там ёсць што і ёсць за што. Ты яму цэлую партыю тавару ўратаваў». Бюргер быў дома. Мы заспелі яго ў сталовай, застаўленай дарагой, неадпаведнай для інтэр'ера малога драўлянага будынка мэбляй. Стоп, уратаваў, окей? Так. Бергер быў дома. Мы заспелі яго ў сталовай, застаўленай дарагой, неадпаведнай для інтэр'ера малога драўлянага будынка мэбляй. Усё было разьбянае. Вялікія крэслы, абабітыя скурай, цудоўны буфет, вялізны стол. Я ўбачыў тыповую постаць габрэя. Паціраючы рукі, Бергер папрасіў нас у бакавы пакойчык. «Там нам будзе зручней, і ніхто не ўбачыць з вуліцы». У пакоі ўздоўж сцен стаяла некалькі вялікіх куфраў з навяснымі замкамі. Стоп, з вуліцы, окей? У пакоі ўздоўж сцен стаяла некалькі вялікіх куфраў з навяснымі... Яшчэ раз. У пакоі ўздоўж сцен стаяла некалькі вялікіх куфраў з навяснымі замкамі.
Доўгі стол пасярэдзіне займаў амаль усю вольную прастору. З прачыненых дзвярэй суседняга пакоя далятаў сакавіты дзявочы голас, крануты ўсходняй меланхоліяй. О, Баядэра, люблю я цябе, о, Баядэра, там-рам, там-там. Лорд рассмяяўся. Ну, шлёма, колькі пасагу дасі за гэтую Баядэру? Пасагу, пасагу. Яшчэ. Там, окей? Так. Лорд рассмяяўся. Ну, шлёма, колькі пасагу дасі за гэтую Баядэру? О, які там пасаг! На што ёй пасаг? Яна сама золата. Ну, не плявузгай. Яна на паўлімона сама... стоп, окей. Так. 163. Все, panie Петрове, jestem zmęczony. No, nie widzę. Już czas wyszedł. Okej? Czas wyszedł. Jestem bardzo zmęczony. To nie ma sensu. Nie, tak, zaraz. Яна сама золото, так. Яна сама золото. Так. Все, ну что, сябры, на сёння все. Бачыце, 2,5 гадзіны. 2,5 гадзіны. Так, то завтра дівчина сказала, що прийде O на... 13. O 13 i tak, nie wiem, też możemy z 2 godziny ponagrywać. Ja po prostu myślę, że żeby nie byłem zmęczony, ja mam szkolenie Aha, w języku polskim, aha. ale takiego jeszcze nie było, to może odwrotnie będzie fajnie. Że... No, że ja będę szkolenie tam, później A później trzeba nagranie. spróbować. No tak. A, no Bo spróbujemy. teraz jestem bardzo zmęczony i No. trzeba jutro i zrobić przerwę, dlatego że prosto jak to się wynosi mózg. No, jasne. Tak. Ja przychodzę do domu, czytam, żeby tu Sprawniej robić. żeby sprawniej szła Tak, praca. tak, I tak, tak tak. cały dzień ta książka w głowie to tak. No nie, to tak, to na pewno. Bo my też będziemy mieli... Teraz się zbliża długi weekend, nie? W przyszłym tygodniu? O to okej. Tak, więc będzie... Od czwartku jest wolne chyba. Wolny czwartek? Wolny czwartek. Aha. Tak, ja chyba w piątek będę, ale wiem, że czwartek jest wolny. I później sobota, niedziela to tutaj mnie też nie będzie, więc będzie... Okej, i wtedy ja tam trzeba, żeby mnie jeszcze przysłali pieniądze. Aha. Żeby i akurat będzie normalnie, że odpoczniem i... No, to znaczy wie pan, my nie musimy już tak działać z proformą jak zazwyczaj, tylko ja mogę się rozliczać z panem po miesiącu, nie? Ja rozumiem, No. ale ja просто lubię, że wiecie, te ludzie, którzy dają mi pieniądze, ja ich nie wiem. Mhm. No. Ja nie chcę, żeby miał problemy. No, ja po prostu, rozumiem, tak. Mnie nie rzucać i ja tylko panu przepraszam, no i po co mnie? Ja tak najbardziej. No, rozumiem. Praca zrobiona, rozumiem. pieniądze oddali, no i czekamy tam na następnych. Mhm. Bo oni są normalni, ale ja nie wiem. Okej. Ja już nie wiem. Mhm. No dobrze. Tak się było, że wiecie, i człowiek nie chce, ale nie może. Niestety, no wiecie, tak? Takie okoliczności, że nie może oddać No. pieniędzy i co mnie. No. Dobra. Będziemy tak działać. No.
А тут, wiecie, kiedy ty migrant, no тут, это inna kraina, ty тут nikt тут strasznie. Bo pan ma jakiś grant, tak? Ja nie mam grantu, ja rozwożę jedzenie. Это teraz dali trochę pieniędzy, no jeszcze nie dali, Aha. ale trochę. Зовсім trochę, dlatego że to dla tych, kto walczyć w Ukrainie, tych, kto stracił wzrok, to też taka. No. A te ludzie są żołnierze, oni na froncie, Białorusiny, walczyć za Ukrainę. Za Ukrainę. Tak, i oni chcą, żeby, no, oni, jak to się nazywa, patrioty. Im to przesuwanie Białorusi, no u nas że nie tak jak w Polsce, u nas w języku białoruskim amal nikt nie rozmawia, wszędzie rosyjski język. Tak? No tak, to wielka problema. Aha, no właśnie, to dziwne. Ludzie w głowach są ruskimi. Aha. No, ruski świat. No. Oni, dlatego że kiedy nie ma mowy, to jakby bardzo źle. No tak, No no to mowy nie ma, no. swojej mowy nie ma. To pan nie myśli tam. On po polsku rozmawia i dla niego to jak pić wodę, jak dychać. A u nas nie. I nas w szkole kiedyś uczyli literatura rosyjska. Pan rozumie? Język, mój rodny język białoruski wykładali 2 razy na tydzień godzinę. I wykształcenie, to все szkolenia byli w rosyjskim języku, wszystkich ostatnich przedmiotów. No, to jak ja będę Białorusinem, No tak? tak. No. I też było z Polakami, też tak było. Kiedy ich uczyli Tak, no, moi rosyjskiego. rodzice się uczyli rosyjskiego w szkołach, nie? No. To tak jak ja się już uczyłem angielskiego, niemieckiego, tak pokolenie wcześniej miało w szkołach rosyjski. Fakt, że głównie polskiego się uczyli jako ojczysty język, ale jako język obcy, który trzeba znać, był rosyjski wtedy. Nie, a jeszcze wcześniej tam, 2 stulecia temu, No. kiedy to oni przymuszali Polaków No i to... kiedy na przykład, kiedy ty nie mówisz w rosyjskim, ty nie możesz zrobić sobie karierę. Ty No tak, będziesz tak. zawsze w No dole. to wtedy jeszcze jak Polski nie było na mapie, bo Polacy byli jako naród, ale nie było na mapach wtedy. Te Nie. 200 lat temu, nie? Nie, wszyscy państwa zjawili się na mapach jednocześnie. Przykładnie w jeden ten, że tam okres czasu zjawili się. Nie, to pan jakby niepoprawnie, ja myślę, że pan mówi. Bo były rozbiory, nie? Były rozbiory tam i Polska dopiero niepodległość po wojnie. Tak, no. tam dzielili Rzeczpospolitą tam 3 razy, tak. Więc tu była i Rosja, i Niemcy, Tak, Austro-Węgry chyba. No, самые наигоршие это, конечно. No, ale sama Polska to ja wiem, to tam 900 rok. Да. 800, to takie